добра глядзім. Постараемся гэта паглядзець усё ж таки сёння. Я вас заклікаю пісаць мне паведамленні ў чаце з прыпіскай сабака Маргінез, каб я адразу убачыў, што вы хочаце, каб я на іх адказаў. Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. БЧБ сцяг на парадах вольнасці цалкам нармалёвая з'ява. Ды не, вы нічога не разумееце. Бітва за сцяг на мерапрыемствах з удзелам актывістаў ЛГБТК+ выклікае шмат пытанняў. Ці варта запісваць, напрыклад, у гамафобы людзей, якія рэзка супраць, а калі не, чаму нацыянальныя сцягі не выклікаюць пытанню на тых самых там футбольных матчах, так, дзе часта ці пасля гэтых матчах праводзяцца нейкія бойкі пад гэтымі сцягамі. Дарэчы, варта адразу адзначыць маю пазіцыю. Каму цікава, падрабязна я напісаў цэлы пост у Тэлезе, можаце зайсці паглядзець. Там адматаць трэба на некалькі дзён. Калі каротка, то моя пазіцыя заключаецца ў тым, што я выступаю за свободу слова по американским в образе, то бок по законе павінна быць легальна прыносіць абсалютна любую сімволіку на абсалютна любыя шэсці, калі гэта дазваляе сам рэгламент таго ці іншага мерапрыемства. Адпаведна, калі я хочу зладзіць мітынг і, напрыклад, я дазваляю, каб на ім сцягі БЧБ і ЛГБТ суседнічалі разам, то у гэтым, адпаведна, няма ніякай праблемы. Праблема, з майго пункту гледжання, з'яўляецца тады, калі свабода слова абмяжоўваецца, як гэта робіцца па сутнасці ўсіх еўрапейскіх краінах. І у тым ліку ў Польшчы і ў Літве, таму што я нагадаю, што ў Польшчы, напрыклад, дзе я жыву, афіцыйна, нават у Канстытуцыі прапісана забарона фашысцкай, там не памятаю, ці фашысцкай, ці нацысцкай, вось гэта трэба удакладніць канкрэтна, якая там фармулёўка. Магчыма, што нават абедзве. І камуністычная сімволіка ў тым ліку, там гаворка пра партыі, але па сутнасці гэта таксама датычыць сімволікі. І нягледзячы на існаванне падобных артыкулаў нават у Канстытуцыі, у Польшчы свабодна на легальным узроўні існуе такая арганізацыя камуністычная партыя Польшчы. Я зараз кажу не пра партыю ў парламенце, там якую-небудзь левіцу ці іншых левых радыкалаў. Я кажу пра канкрэтна камуністычную партыю Польшчы, якая карыстаецца сімволікай савецкай, чырвонымі сцягамі з серпом і молатам. І былі пэўныя спробы, каб яе дэлегалізаваць, але яна ўсцяж існуе. У той час, калі групоўкі адкрыта нацысцкія альбо фашысцкія у Польшчы не прадстаўленыя. Так, там можна ўзгадаць які-небудзь ОНР, обуз народова-радыкальны, які па сутнасці ўяўляе сабой такі рух польскіх нацыянал-сацыялістаў, але нават яны адкрыта не карыстаюцца падобнай сімволікай, і былі выпадкі, калі за такую сімволіку гэтых людзей затрымлівалі. То бок, вяртаючыся да пытання з сцягамі бел-чырвона-белымі на ЛГБТ-парадах, павінна ставіцца пытанне не аб тым, чаму хтосьці на ўзроўні ўласных перакананняў палічыў, што з маральнага пункту гледжання спалучаць сімволіку нацыянальную беларускую з сімволікай ЛГБТ недапушчальна. Гэта не датычыць таго, што, напрыклад, ніхто не можа прыйсці на любы з гэтых маршаў, напрыклад, са свастыкай. Это просто не адбудзецца, вас там затрымаюць, і вы альбо ў лепшым выпадку будзеце мець штраф, а ў горшым выпадку вы сядзеце ў турму на некалькі год. І адсюль паўстае пытанне, чым сімволіка ЛГБТ прынцыпова лепей за сімволіку, напрыклад, такую, як я прывёў
ўжо сёння свастыка альбо іншая сімволіка, звязаная з правымі рухамі, якія-небудзь там гэтыя чорныя сонцы, усялякія калавароты і гэтак далей. То бок я за тое, каб уся сімволіка была дазволеная, як бы, як гэта называецца, everything's beauty, і хай жыццё квітнее рознымі колерамі, так бы мовіць. Ёсць у мяне падазрэнне, што як вядучая, так і апанентка Кідышка ў сённяшняй дыскусіі яны не прытрымліваюцца такога пункту гледжання, хутчэй за ўсё, яны акурат выступаюць за цэнзуру, за прэвентыўныя пасадкі людзей з поглядамі, якія ім не падабаюцца. Вось, і менавіта ў гэтай плашчыні павінна весціся дыскусія, калі мы хочам весці яе на высокім узроўні. Так, Мар'їнес, твоє ставлення до ютуб-каналу «Будьмо білорусами». Нещодавно дивився пару їхніх відео. Цікавий канал, там особливо мені подобається рубрика з оповідами про шляхту. Нечто там Сарматщина. Нечто зв'язане з сарматами, така там назва. Раю поглядіть. Вось, то бок гэтая пазіцыя, якую я толькі што агучыў, яна магла проста абяззброіць усіх у гэтай студыі, і пасля гэтага можна было б іх спакойна трахаць па пытанню таго, што насамрэч гэта яны выступаюць за цэнзуру, а мы за вольнасць, за свабоду выказвання. Але, хутчэй за ўсё, Кідышка не будзе такі аргумент прадстаўляць, выказваць. Я, дарэчы, прызнаюся, я апошнюю частку дэбатаў паглядзеў, але не спачатку, таму напалову гэтыя дэбаты будуць для мяне новымі, і я не да канца ведаю, што канкрэтна там будзе у сяродку. Фанатаў, фестывалях ды іншых мерапрыемствах. Каб разабрацца ў гэтай сітуацыі, Еўрарадыё сёння зладзіла дэбаты, у якіх паўдзельнічаюць нашыя дарагія госці. Гэта прадстаўнікі абодвух бакоў спрэчкі, феміністка і квір-актывістка Наста Базар, прывітанне, Наста, і дэсантнік, сустваральнік патрыятычна-спартовай абароннай арганізацыі беларусаў у Польшы «Паспалітае рушанне» Сяржук Кідышка. Прывітанне, паважаныя беларусы, жыве Беларусь. Мар'їнес, добра, а цяпер распавядзі сваё меркаванне пра ЛГБТК+ на Твічы. Ну, дык я ЛГБТшнік, самы адкрыты і яркі сярод беларусаў. Ведаеце, калі вы беларусы, вы не з'яўляецеся ніводнай з гэтых літараў, то вы непаўнавартасны беларус. Заклікаю ўсіх быць актыўнымі, калі вы дэфектыўны. Ласка, пакідайце свае каментары, свае пытанні пад нашым стрымам. Калі для вас гэта, канешне, бяспечна, будзьце актыўнымі, сачыце за нашай дыскусіяй, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё. Пра ЛГБТК+ яшчэ сёння будзем размаўляць. Я пакуль што асноўны тэйк свой не выказваю, асноўныя тэйкі, іх там некалькі, наконт менавіта гэтай супольнасці. Паразмаўляем пазней. Мы пачынаем і пачнем, бадай, з пытання, якое я хачу задаць. Ты чуў нешта, што Кідышка свеціцца? Мне здаецца, што я недзе пра гэта чытаў. Не ведаю. Калі ты канкрэтна нейкімі інсайдамі валодаеш, там, інфой располагаеш, што можаш падзяліцца. Я не тое, каб... У мяне была пэўная фаза, калі я там чытаў ПКД канал Штапоножко, і мне вельмі было цікава паразмаўляць пра тое, куды дзяваюцца грошы і хто там дзе свеціцца. Для мяне ўсе гэтыя людзі свецяцца так у той ці іншай ступені. Это неважна, як бы абсалютна. Калі судзіць па рыторыцы, я б не сказаў, што Кідышка свеціцца. З абодвум нашым гасцям. Скажыце, калі ласка, што для вас прыватна азначае сімволіка? Сцягі, колеры, розныя арнаменты. Гэта пра ідэнтычнасць ці пра нешта большае? Ну, пачнем з нас.
Я беларуска, я нарадзілася ў Беларусі. БЧБ сцяг у мяне, напрыклад, быў з майго нараджэння побач са мной. На беларускай мове размаўляю таксама з нараджэння. Гэта неад'емная частка. З самага нараджэння? Ніхуя сабе. Памятаеце, я вам ладно, не важно. Памятаеце, я вам распавядаў пра амнезію 3гадовага ўзросту. І тое, што аўтысты звычайна памятаюць падзеі трошачкі ранейшая за звычайных людзей у сваім жыцці. Вось, а Наста Базар памятае, што яна ад самага нараджэння, самага нараджэння размаўляе па-беларуску. Скончваць гэтую думку я не буду, дадумайце самі, хто глядзеў лекцыю па аўтызме. Мяне, я вельмі люблю творчасць беларускую, вышывала сама, пляла сама гарлячку. Для мяне гэта важная частка мяне. Гарлячку, а мабыць, грлы-грлы-лячку. Важная частка майго жыцця. Таму гэта ў першую чаргу. У другую чаргу, безумоўна, пасля 20-го года для мяне БЧБ сцяг стаў у тым ліку сімвалем пратэсту, сімвалем яднання людзей, якія былі не аб'яднаныя так моцна да 20-го года, як пасля. Але, паўтаруся, гэта для мяне заўсёды быў мой сцяг, які лічыла сваім. Я ведала заўсёды з дзяцінства, дзякуй тата, што гэта мой сцяг. Дзякуй вялікі, Сяржу. Ну, слушны адказ у першай часткі пагаджуся з вами, то што, канешне, гэта складнікі нацыянальнай нашай ідэнтычнасці, тое, што з'яўляецца нацыянальнай ідэяй, мова, герб, сцяг. Вось, вы гэта ўсё слушна сказалі, але ж пасля вы сказалі, што пасля 20-го года гэта стала сімвалем пратэсту. Так, для шмат якіх людзей, якія толькі ў 20-м годзе абудзіліся, я меў такія дыскусіі, яны казалі, так это ж папросту флаг пратэста. І такія былі дыскусіі, ну, а я меў такія, калі людзі пастрадаўшы, я был на медычнай рэабілітацыі в Польшчы, чалавека была разарваная нага ад гранаты, але ж ён мне казаў, што яму падабаецца зелёны-чырвоны сцяг, а бел-чырвоны-белы сцяг, якім была адгорнута яго дзяўчына, які быў у крыві ад крыві гэтай дзяўчыны, бо падарвалася граната паміж імі. Ён казаў, ну гэта сцяг пратэст, разумееце, такія дыскусіі нават былі. І вось вы самі кажаце, што 20-й год ён размыў паняцце вось гэтай сімваляў. І вось мы з вами сёння сабрались, таму што гэты працэс размывання працягваецца. Я, дарэчы, лічу, што найдыдзе час і публіка, якую сёння прадстаўляе Наста Базар, проста аблепленая, абвешаная нацыянальнай сімволікай, будзе цюрацца бел-чырвона-белага сцягу праз тое, што ён прадстаўляе кансерватыўную і патрыархальную частку беларускага дыскурсу. Ёсць такія ў мяне прагнозы. Маргінес, я давяраю толькі каналу Чорны Бусел, а яшчэ кідышка выглядае як тыповы сельскі мент. Ну а ты выглядаеш як бухі Джей Ді Вэнс, і што цяпер? Я ж, не абліваю цябе калам, там, не называю агентурай нават. Вось, такі мой караценькі адказ. Я папрошу не інтэрпрэтаваць мае словы, а задаваць пытанні, калі яны ёсць. Не, я не мела на увазе, што ён размоў. Я сказала, што гэта у 20-м годзе гэты сцяг стаў сімвалем не толькі... Маргінес, а куды відэа кідаць, калі я даначу грошы? Ну, данаце, проста спасылку пакідаеш. Толькі пратэсту, але сімвалем яднання большай колькасці людзей. Я абсалютна з вами згодна. Я ведаю, што людзі па-рознаму ставяцца да сцяга, але тое, што да яго далучылася больш людзей пасля 20-го года, гэта факт. І я б не сказала, што гэта дрэнна, на мою думку. Я вось момант, я праглядзеў папярэднія 3 вашых інтэрв'ю, я быў гатовы да таго. Кідышка спецыяльна падрыхтаваўся, ён выцерпеў усе 3 інтэрв'ю, якія надавала. Ён, мабыць, нават паглядзеў усе відосы на яе канале на 73 падпісчыкі. Вось гэта я разумею, вось гэта сапраўды чалавек выканаў дамашняе заданне. Што у вас манера будзе такая лавіць меня на словах, вось, і вось я гэта заўважыў. Гэта, дарэчы, праўда, і ён у пэўным моманце на гэтым лаўленні на словах цалкам пагубіцца, асабліва калі 2 жанчынкі не пачнуць проста бесперапынна пиздзець. Я патлумачу... Добра, не буду спойлераць, глядзім. Як я бачу зараз сімваль і тэму дыскусіі, а вы кажаце ўжо, што гэта моя інтэрпрэтацыя. Ну, канешне, я прыйшоў са сваёй інтэрпрэтацыяй. Не, я кажу толькі тое, што вы кажаце пра мае словы. Пра вашы словы я, безумоўна, чую і паважаю, гэта ваша думка. Добра. Я не казала пра размыванне сцяга, я казала пра аб'яднанне людзей. Таму я паправіла, я ні ў якім разе не планую лавіць вас на слове. Я планую казаць тое, што я кажу,
і каб мае словы гучалі так, як я іх гавару. Я думаю, мы можам пераходзіць далей. Пачынай. Я планую казаць тое, што я кажу, і хачу, каб мае словы, як яна сказала, І каб мае словы гучалі так, як я іх гавару. цудоўна. Беларушчызна пенкна. Я думаю, мы можам пераходзіць далей. Пачынаецца. Так, Карацей, так, вось гаспадар Сяржук, калі мы з вами злістоўваліся наконт гэтага эфіру, наконт нашых дэбатаў, вы мне пісалі, што бачыце такую вось праблему менавіта ў кантэксце пытання, так? Праблему з геральдыкай. Вось распавядзіце, калі ласка, у чым канкрэтна вы бачыце гэтую праблему выкарыстання сцягу і сімволікі ЛГБТК+, так, разам з нацыянальнай, і гэта юрыдычныя, эстэтычныя ці нейкая ідэалагічныя такія прэтэнзіі. Ну вось менавіта я вам як бы паспрабаваў патлумачыць, што я буду выказвацца з пункту кропкі гледжання дзяржаўніка. То бок мы ўсе з-за таго, што пануе лукашысцкі рэжым в краіне, мы не пры ўладзе, хаця, канешне, да гэтага часу мы ўжо і па ўзросце, і па актыўнасці мы былі бы дэпутатамі парламента і рознымі людзьмі, якія займалі бы пасады ў Беларусі, звязаныя з дзяржаўнымі структурамі ідэалогіі. І вось той дыскусіі, якую я назіраў, вось спадарня прыходзіла да вас, таксама выказвалася на сцяга, там, і вось той, што вы выказвалі, выкарыстоўваецца такая рыторыка, што вы маеце права. Вы кажаце, мы маем права. Спадарня, якая прыходзіла, я выбачаюся, што я не запомніла імя. Спадарня Ірына Сідорская. Так. Яна таксама казала, яны маюць права на сцяг. Ну, безумоўна, ніхто не спрачаецца. Вы маеце права на сцяг як грамадзяне. Але ж тое, што вы прапагандуеце на прайд. Ну, трэба адзначыць усё ж такі, што ў краінах, у якіх яны гэтыя сцягі выкарыстоўваюць, яны не з'яўляюцца грамадзянамі. Можна сказаць, што яны з'яўляюцца грамадзянамі Беларусі, але каму не похуй на грамадзянства Беларусі. Давайце сур'ёзна. То бок іх бароніць права той дзяржавы, у якіх яны ладзяць тыя ці іншыя мерапрыемствы і акцыі. У першую чаргу. Іншага права ніякага там не існуе. То бок, міжнародным правам, як заўсёды, можна проста падцерціся і выкінуць яго ў бліжэйшы сметнік. А канкрэтна на вось тэрыторыі там Літувы, хутчэй за ўсё яны будуць абмяркоўваць прайд у Літуве, у Вільнюсе. Там дзейнічае права, дзейнічае канстытуцыя, якая дазваляе нават не грамадзянам ладзіць акцыі, у тым ліку прайды з сімволікай ЛГБТ. Гэта не з'яўляецца беларускім сцягам. Вы зрабілі вольную інтэрпрэтацыю. Па-першае, герба пагоня. Пагоня стала весёлкавай, вершнік пагоня на весёлкавай пагоне. І гэта эмблема размешчана на тле сцяга, на поле сцяга. То фактычна гэта змена дзяржаўнай сімволікі. Канешне, тут можна казаць, што у Беларусі вельмі слабы тэйк, адкідышка. Я яго чуў у іншай форме, але трэба ўжо адразу сказаць, што вельмі слабы тэйк, таму што падобным чынам сімволіку змяняе кожная палітычная групоўка, так ці іначай. То бок, якія-небудзь лібертарыянцы будуць ляпіць змяю на БЧБ з подпісам «Не ступай на мяне». Якія-небудзь вось тыя ж самыя ЛГБТшнікі будуць ляпіць пагоню на ЛГБТ вясёлкавы сцяг. Які ў нас такія яшчэ яркія ёсць сімвалы? Нацысты якія-небудзь беларускія могуць наляпіць свастон, на БЧБ. Упоратыя камуністы, левакі, якія яшчэ больш радыкальныя за Насту Кірмаш, яны могуць наляпіць там нават серп і молат на БЧБ. Каго яшчэ можна так узгадаць? Я ўжо зараз не кажу пра ўсе гэтыя цудоўнейшыя, проста ахуительныя інтэрпрэтацыі, калі там, напрыклад, пагоня лепіцца на чырвона-зялёны сцяг, альбо наадварот, там гэты герб сучасны БССР лепіцца на БЧБ. То бок, у залежнасці ад поглядаў канкрэтнай групоўкі людзі выкарыстоўваюць сцяг проста нацыянальны, каб падкрэсліць, што мы існуем у рамках гэтых палітычных поглядаў, але ў тым ліку і ў рамках агульнай вось так званай нацыі.
І гэта робяць усе. І вылучаць у гэтым сэнсе ЛГБТшнікаў як нейкую асобную групу страшных садамітаў-сатаністаў, мне здаецца, не зусім карэктна. Асабліва гэта хуёва гучыць у дыскусіі, дзе цябе адразу проста абвінавацяць у абмежаванні свабоды слова і у цэнзуры. Вось зараз афіцыйная сімволіка, гэта лукашысцкія, гэта капуста і закат над балотам, так? Але ж гэты сімвал, які Лукашенко прыняў пасля рэферэндума 95-го года, незаконнага рэферэндума, і фактычна, калі карыстацца буквай закона, у нас бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня з'яўляюцца дзяржаўнымі сімваламі закона. З гэтым я, дарэчы, пагаджаюся. Фактычна, яны абараняюцца законам о дзяржаўных сімвалях. І там прапісана, што нават якого б не былі памеру гэтыя сімвалы, там сцішкі ці што, яны мусяць адпавядаць стандарту, эталону. Так, толькі гэта ўсё, уся гэтая хуйня не мае ніякага дачынення да акцыяў, якія праводзяцца па-за межамі Беларусі. Похуй. Па-за межамі Беларусі дзейнічае права тых краінаў, у канкрэтных краінаў, у якіх праводзяцца тыя ці іншыя акцыі. Чаму нам павінна быць не похуй на беларускае заканадаўства, якое пры гэтым яшчэ і чыста тэарэтычнае, не існуючае ў рэальнасці? Эталон сцяга прыняты. Бел-чырвона-белы сцяг, бел-чырвона-белая пагоня. Маргенай Штефанов беларус, ён і беларус. Гэта вядомы факт. З усімі рэквізітамі. Мы ведаем, як гэта выглядае. Фактычна тое, што вы зрабілі... Штефанов гэта той чалавек, які пабачыў, як русакі полезлі рэзаць украінскі народ просто тысячамі. І ў гэты момант ён полічыў, што, блядь, я рускі нахуй. Я, блядь, зараз пачну ебошыць свой контент, каб усім давесці, што рускія гэта ахуительна. Што вось, блядь, это вось ведаеце, гэта мне нагадвае тое, як палестынскія актывісты актываваліся пасля тэракту 7 кастрычніка ў Ізраілі. Тая самая хуйня. То бок Штефану такі, блядь, моя пазіцыя, яна абсалютна не звязаная з тым, што русакі напалі на Украіну і хуяраць, блядь, белых людзей просто пачкамі. Не, я сацыял-дэмакрат, я хрысціянін, я супраць гвалту, не бейце русінь... Ой, выбачаюся. Глядзім дэбат. Вы зрабілі сваю нейкую ўласную інтэрпрэтацыю, малюнак нейкі, які не адпавядае закону. І больш за тое, з пункту гледжання закона, вы можете быць пакараны за гэта. І вы не маеце права похуй плюс похуй. Выкарыстоўваць гэта на мерапрыемствах вось такіх публічных. Вось, разумееце? Вось да гэтага прэтэнзія, што фактычна кажуць, яны маюць права на сцяг. Я паўтараюся. Калі ласка, маеце права на сцяг, а на змены сцяга вы права не маеце. Вось пра што размова. І калі вы закранулі пытанне геральдыкі, геральдыка гэта тое, што на слуху. Насамрэч, геральдыка займаецца гербамі. Сцягамі займаецца вексілалогія, навука вексілалогія. Не кожны, блядь, разумее. Вексілалогія. Важна ведаць. О сцягах, эмблемах і так далее. Тое, што вы зрабілі, гэта з'яўляецца эмблемай, эмблематыка. Эмблематыка гэта спамагальная дысцыпліна, якая дапамагае вексілалогіі і геральдыкі. Разумееце? І калі б вы, напрыклад, казалі, што мы зрабілі вось такую эмблему на падставе сцяга, гэта было б нармальна. То бок вы б казалі, што ў вас ёсць інтэрпрэтацыя, вось як вы кажаце, таго, як вы гэта бачыце. Але ж не, вы паўсюль кажаце пра тое, што гэта сцяг. Напрыклад, іншаземцы на прайдах бачаць сцяг, бел-чырвона-белы сцяг. І я буду зараз скрачацца, каб не... Я бачу той, што бок на вясёлкавым сцягу з пагоняй павінна быць прыпіска, што гэта не з'яўляецца нацыянальным сцягом Рэспублікі Беларусь, ці што? Што калі вы выходзіце, гэта палітычны крок вашай супольнасці, палітычны крок. Але ж дзе ваши палітычныя патрабаванні? Дзе плакаты, напрыклад, якія тлумачаць сітуацыю, што ў Беларусі... Так, тут ужо пайшоў іншы тэйк. Трэба аддзяляць. Я думаю, што ён на першым тэйку пабудуе увесь свой наратыў. На шчасце, ён перайшоў да іншага. І тут з неканкрэтнымі патрабаваннямі ЛГБТ-актывістаў сапраўды, цалкам можна пагадзіцца, гэта клясыка. У прынцыпе, асноўныя мае прэтэнзіі да ЛГБТК руху нават не ў тым, што гэта нейкія садаміты, там, блядь, якія трахаюцца ў задніцу, і гэта прывядзе да вынішчэння беларускай нацыі, што калі прапагандаваць
анальны секс паміж мужчынамі, то гэта просто такая вялікая асалода, што ўсе адразу пачнуць ёй, так бы мовіць, карыстацца. І это падазрон пэўны наводзіць на тых людзей, якія падобныя тэкі задвигаюць, то што, блядь, дастаткова толькі па тэлебачанні сказаць, што трахацца ў задніцу гэта законна, і ўсе людзі пойдуць просто адразу садзіцца на елдакі, блядь, на дзелдакі. Просто гэта забаронены плод, нахуй. Немагчыма ўстрымацца. Але я не лічу, што ЛГБТК плюс і іншыя літары у прынцыпе прадстаўляюць інтарэсы людзей, якія яны заяўляюць, што яны прадстаўляюць. Вялікая колькасць, велізарная колькасць геяў, лесбійкаў, бісексуалаў. Ну, дарэчы, я сярод тых людзей знаходжуся, якія лічаць, што літара Т, К і іншыя тут яны проста лішнія. Якое дачыненне мае літара Т да літары Л, Г, Б? Ну, абсолютно ніякага, акрамя таго, што мы тут просто подрубаем інтэрсекцыяльны падыход. То бок гэта ўсё просто дыскрымінаваныя людзі. Ну, тады мы сюды яшчэ павінны ўключыць і чорнаскурых, і бамжэй усялякіх, і некаторых нават белых, мабыць, у пэўных дыскурсах. Неясна. То бок у нас нібыта рух, які павінен бараніць сексуальную свабоду дарослых людзей, але потым адбываецца просто падмена паняццяў у пэўны момант, і мы баронім ужо абсалютна ўсіх прыгнечаных, пакрыўджаных. Гэта першы момант. Другі момант, чаму? Другі момант, ён звязаны, як не парадаксальна, з першым, таму што людзі, якія выходзяць на прайды з гумавымі пісюнамі, якія прымацаваныя да іхніх лбоў, там, з заклеенымі нацыянальнай сімволікай і саскамі, яны не займаюцца абаронай сексуальнай вольнасці. Яны займаюцца асацыяцыяй сярод звычайных людзей тэмы сексуальнай свабоды з тэмай фрычаства. То бок гэта просто парад фрыкаў. І ён заўсёды так выглядае. У прынцыпе, сама сімволіка, вось гэтая рознакаляровая, яна антыэстэтычная. Любы чалавек, які мае хоць якую-небудзь там долю густу, вам скажа, што рух ЛГБТ нясе просто антыэстэтычныя каштоўнасці. Гэта не прыгожа, гэта вельмі інфантыльная сімволіка. Гэта сімволіка, якая не прымушае сур'ёзна да яе ставіцца. І ў пэўнай ступені гэта сімволіка, якая створаная проста для таго, каб заклікаць у гэты увесь вырушняк дзяцей. Таму што дзеці глядзяць на яркія колеры, ім становіцца цікава, і такім чынам яны проста ад самага маленства уключаюцца ў рух фрыкаў і сексуальных вычварэнцаў. Я зараз кажу не пра тое, што быць геем, альбо лесбійкай, альбо бісексуалам гэта сексуальнае вычварэнне. Я кажу пра тое, што канкрэтна гэты рух, які нібыта прадстаўляе інтарэсы сексуальных меншасцяў, уяўляе сабой проста фрыкаў, якія памяшаліся на тэме сексу, літаральна. І адсюль усе гэтыя, блядь, ціцькі выстаўленыя на паказ пастаянна сярод дзяцей, там сярод усяго, абсалютнае нестасаванне да нейкіх прынятых формаў вобліку ў грамадстве. То бок, ну, напрыклад, Наста Базар у гэтым інтэрв'ю зрабіла ўсё максімальна правільна. Яна перафарбавала свае валасы цудоўныя сінія, яна абвешалася бусамі, блядь, крыжык там, мабыць, які-небудзь яшчэ знойдзецца, арнаментамі беларускімі, каб паказаць, што я звычайны чалавек і не збіраюся тут прасоўваць фрычаства. І людзі, якія, напрыклад, не бачылі, як Наста Базар выглядае звычайна, яны падумаюць, ну, гэта проста звычайная жанчына, ну, яна пэўным з такім спецыфічным чынам выглядае, але ўсё ж такі яна, ну, выглядае як нармальны чалавек, па сутнасці.
чаго немагчыма сказаць аб яе калегах, якія выступаюць на прайдах. Вось. Таму я спадзяюся, што кідышка будзе зараз менавіта такі тейк прасоўваць. Паглядзім. Прыцісняюцца ЛГБТК там супольнасць. Мы не маем правоў. Нас Маргінез в дубы, ну, вядома, я просто обожаю Насту, Крым наш. там ущемляюць. Дзе ваши патрабаванні? Вы праскочылі момант ад... Так, і патрабаванняў асабліва ніякіх няма, таму што мэтай гэтых дэманстрацый з'яўляецца проста дэманстрацыя таго, што яны існуюць па іх уласным меркаванні. То бок яны не заяўляюць ніякіх канкрэтных мэтаў, яны проста займаюцца палітычнай дэманстрацыяй, палітычным акцыяваннем. Публічнай прэзентацыі сябе да палітычных патрабаванняў. І таму іншаземец не зразумее. Ён падумае, што белчырвона-белы сцяг гэта сімвал, які прадстаўляе ваш рух. А гэта не так, разумееце, вы не тлумачыце. І асноўнае таксама пытанне... Зноў ж такі кідышкі, кідышку, правільней сказаць, мабыць, альбо кідышкі. Спадару па правым баку трэба было пачынаць не з пытання права, таму што па пытанні права яго проста размажуць зараз. Яму трэба было казаць менавіта пра права не як пра юрыдычную катэгорыю, а як пра катэгорыю маральную. І на гэты пункт ціснуць балючы. Спачатку заявіць, што ён цалкам выступае за тое, каб падобныя дзеянні былі легальнымі, але потым з пункту гледжання маральнага, з пункту гледжання прапагандысцкага, які я таксама закрануў, то, што ЛГБТ-рух па сутнасці займаецца афрычваннем беларускай сімволікі. Я ўпэўнены, што такая пазіцыя была б нашмат больш моцная ў гэтых дэбатах. Пытанне вельмі важна. Людзі таксама запытаюцца, а пакажыце польскія і украінскія сцігі такого памера на гэтых мерапрыемствах. Ну, вось я накідаў пытанне, ў прынцыпе. Пакуль нас яшчэ не адказала на пытанне, я ўлезу проста, каб удакладніць. У мяне пытанне да вас, спадар Сяжук. У вас ёсць прэтэнзіі менавіта да вясёлкавай пагоні? Ці у вас ёсць прэтэнзіі да увогуле ўжывання сцягоў і нацыянальнага гістарычнага белчырвона-белага сцяга на парадах разам з вясёлкавым сцягам прадстаўнікоў ЛГБТК+. Вось вы дакладна сфармулявалі, прэтэнзіі ёсць да таго і да таго, але ж рознай ступені. А галоўнае, я хочу вам сказаць, што зараз тое, што адбываецца, вось вы згадвалі 20-й год, што гэты сімвал, сцяг, герб, мы кажам больш пра сцяг, аб'яднаў усіх беларусаў. І паглядзіце, мінула ўжо 5 год, і ГБ, все спецслужбы, яны б'юць пад тым, што нас аб'яднала. То, што вы зараз фактычна на пустым месцы стварылі пытанне раз'ядноўваючы беларусаў, гэта папросту дапамога ГБ, калі гэта не іх праект, я кажу вам так, в раз'яднанні беларусаў. Яны б'юць па ўсім, Ну так, тут яшчэ можна было б узгадаць, што арганізацыя па тыпу Киев, Прайд таксама ўжо там былі пэўныя пацверджанні таго, што гэта проста арганізаванае з боку русакоў, прычым з самага пачатку. То бок недарма з'явіліся лёзунгі па тыпу, як жа гэта гучала там, смерць нацыі квір ворогам. Гэта тыповая з'ява на мітынгах, арганізаваных Киев Прайдам яшчэ да пачатку паўнамаштабкі. Гэта серадовішча, якое заўсёды ставілася вельмі з вялікай такой антыпатыі да украінскіх вайсковых і фактычна такім чынам працавала экспліцытна на рыторыку такую пацыфісцкую, а імпліцытна па сутнасці развівала рашкаванскі наратыў пра тое, што лепей украінцам адразу здацца і стаць часткай вялікай талерантнай Расіі. Ну і я хачу нагадаць зноў ж такі, што пэўныя дыскурсы, зноў ж такі, як, напрыклад, фемінітывы, былі цалкам створаныя ў рамках вышэйшай школы эканомікі ў Маскве. І ўсе людзі, якія гэтае пытанне так моцна прасоўваюць, па сутнасці паўтараюць расійскі наратыў.
Ну, а беручы пад увагу, што пэўная частка фемінатываў з'яўляецца аўтэнтычнай часткай беларускай мовы, у прынцыпе, увесь варушняк з фемінітывамі быў створаны ў Расіі. Чым людзі неасэнсавана аб'ядналіся. І фактычна вы зараз стварылі праблему, якая кожнага разу, калі, напрыклад, будуць прыходзіць нейкія ЛГБТ-марш ці штосьці прайда, там кожнага разу гэта праблема будзе ўздымацца. І мы замест абмеркавання нейкіх палітычных, эканамічных пытанняў мы будзем абмяркоўваць вось гэта. Разумееце? То бок гэта інструмент дапамозе спецслужбам. Я не абвінавачваю нікога, таму што тут трэба разбірацца па асобам, хто пачаў, калі, што. Але ж фактычна вось у меня прэтэнзія да таго, што з'явілася праблемнае пытанне, якой праблемай не з'яўлялася. Вось ніхто ў нас Беларусі. Ну табе зараз кажу, што ты сам яго ўзняў, а ўсё было цудоўна да гэтага моманту. Ну вось, і ты сам адказнуў тым, што гэтае пытанне стаіць на павестцы і што прапагандысты будуць яго выкарыстоўваць. З грамадзянскай супольнасці ніколі не прыціскаў ЛГБТ. Вось, у нас прыціскаюць, а я... Прабачце, я гляжу просто на час, я б хацела таксама сказаць. Я паспрабавала запісаць тое, што вы сказалі. Па-першае, я хочу сказаць, што я тут з'яўляюсь... Я паспрабавала запісаць. На жаль, тэлефон у мяне маленькі. Зразумейце, увайдзіце ў маё палажэнне. Маленькія кнопачкі. Ад сябе я з'яўляюся... Я не называю сябе насамрэч квір-актывісткай. Я лічу, што квір-актывісты, актывісткі... Яна называе сябе квін-актывісткай. Тыя, хто робіць шмат больш менавіта для ЛГБТК-супольнасці, я просто... Так, квір-актывісты — гэта тыя людзі, якія здолелі ў прынцыпе ніводнага дня ў жыцці не папрацаваць. А яна, здаецца, ўсё ж такі прыклала руку. Яна, прынамсі, высылала гэтыя, CV-шкі па польскіх працадаўцах. А квір-актывісты — гэта людзі, якія прынцыпова не працуюць. Проста беларуска, але з-за таго, што я публічная, і з-за таго, што я лесбійка, я атрымліваю вельмі шмат пагроз, вельмі шмат дыскрымінацый і так далей. Таму... Так, дарэчы, Кірмаш вельмі цікавая лесбійка, у якой ёсць 2 дзіцяці ад яе былога мужа. Прапусціце гэтую думку пра сябе, калі ласка. Тут выступаю. Я не з'яўляюся аўтаркай БЧБ сцягу альбо пагоні з... Да ладно, блядь. Ніхуя сабе. ЛГБТК разам. Гэта не пра тое, што я супраць, а пра тое, што я не з'яўляюся, таму калі ласка, калі ёсць такія... А я ведаю гэтых людзей ў Польшы, я ведаю. Канкрэтныя ёсць прэтэнзіі, то лепей гаварыць з гэтымі людзьмі, але я все равно буду на іх баку. Значыць, што мы кажам? Калі мы Да чаго тады была гэтая рэмарка? Ну ладно. Кажам пра іншаземцаў і тое, што яны блытаюць. Не, яны не блытаюць. Я была на прайдзе ў Кіеве, я была ў Вільні, у Кракаве, у Варшаве. Я бачыла сцягі і літоўскія, польскія і украінскія, у тым ліку польскі герб таксама на фоне ЛГБТК. Ніхто з іншаземцаў не блытае. На фоне ці перероблены? Ну, вось так, як герб Беларусі зроблены таксама. Быў герб польскі і на фоне ЛГБТК-сцяга. У сэнсе на адным надрукавана. Ніхто не блытае з іншаземцаў. Усе разумеюць, што гэта момант далучэння супольнасці да грамадзянства, што гэта нармальна. І у вялікай колькасці краін на прайды выносяць нацыянальныя сцягі, паказаць, што мы таксама частка гэтага грамадзянства. Другое, што я б хацела яшчэ сказаць, трошку зашмат я трошку уже згубіла думку. Я прыпыню, калі што. Пра нешта яшчэ хацела сказаць. Да, вось. Вы ўвесь час кажаце проста пра 20-й год, а я хачу ўсё-таки вярнуць, што для мяне гэта сцяг не з 20-го года, калі мы кажам непасрэдна пра мяне. Але я хацела спытаць, чаму гэтых пытанняў не было да іншых людзей. То бок для мяне тут з'яўляецца падставай думаць, што пытанне ў дыскрымінацыі тое, што ў 20-м годзе былі сцягі раёнаў. Гэта таксама былі інтэрпрэтацыі. Некаторыя з іх былі жудасна сексісцкімі, мізагіннымі. Я не памятаю, я не знайшла ўжо, але я дакладна памятаю, што бачыла. На адным былі жанчыны з вялікімі грудзямі, прямо вось вываленымі, на другой былі... Да, хіба можна так палітыку на паказ грудзі выстаўляць? Жанчыны з кароткай спадніцай, з-пад якой былі бачны азадак. Мы памятаем сцяг яшчэ вуліцы Гала-Дзеда.
галадзеда таксама. Чамусьці тады ні ў кога не было пытанняў, ні ў кога не было супраціву, ніхто не казаў, Ну, мабыць, у кагосьці было, просто не было каму падаць голас. што так нельга рабіць, што гэта нацыянальны, значыць, сцяг, які нельга вось так вось, ну, для мяне гэта было, напрыклад, Вельмі шмат было падзеяў і хутчэй за ўсё усялякія прэтэнзіі такога кшталту яны просто згубіліся б. Зараз мы перажываем просто настолькі мы перажываем настолькі глыбокае збядненне беларускага медыа, беларускага дыскурсу, што сапраўды для нас важнай тэмай для абмеркавання з'яўляюцца БЧБ-сцягі на ЛГБТ-прайдах. непрымальна, але ні ў кога не было пытання. Зараз ёсць пытанне да ЛГБТК, і вы кажаце, што мы даем падставу. Я лічу, што гэта абсалютная маніпуляцыя. Даю установку. Это вельмі яркі прыклад, таму што падставы для прапаганды можа ўвогуле не быць, яны намалююць яе з пустога месца. У нас вельмі шмат пытанняў, якія могуць быць падставай. І ў мяне тады пытанне, як у чалавека, Гэта падстава сапраўды. як якраз такі у фем-актывісткі, у праваабаронцы. Чаму ніхто не кажа пра, напрыклад, сексуалізаваны харасмент у беларускім грамадскім асяроддзі, якога вельмі шмат, пра ўзрост хатняга гвалту ўнутры Беларусі і ў эміграцыі. Гэта ўвогуле не датычыць тэмы дыскусіі абсалютна. Гэта, значыць, не з'яўляецца ніякім чынам прычынай для прапаганды казаць, што мы тут разругаліся, да? Напрыклад, Ёсць такая хуйня, што ўсім проста насраць на стасункі паміж людзьмі. То бок, калі дарослыя людзі ўваходзяць у саюз, ці то проста такое сумяшкальніцтва, ці як гэта называць, сужыхарства у кватэры паміж партнерамі, альбо гэта шлюб сапраўдны, вы ў любым выпадку той ці іншы саюз уваходзіце добраахвотна. І ўсе вашыя праблемы, якія потым з гэтага вынікаюць, яны тычацца вас, это ваши асабістыя праблемы. Это не праблемы палітычнага руху, это не праблемы сімволікі, якія абмяркоўваюцца ў рамках гэтых дэбатаў. То бок на месцы кідышка я б сказаў, блядь, закрой сваю пасть, замкни морды пиздо и, блядь, давай вяртаемся до тэмы дэбатаў, потому что гэта абсолютно ніяк не датышыць менавіта яе. Маргінес, ты курва разумная чалавекеса кажа, ну так, трэба слухаць. Зараз яна яшчэ распавядзе, блядь, як яе прыгнятаў яе муж ахуительны, што ён яе так прыгнятаў, што яна аж 2 дзіцяці ад яго нарадзіла. Калі мы кажам пра тое, што сістэматычна з'яўляюцца людзі, якія, аказваецца, супрацоўнічалі з КДБ, гэта таксама, значыць, замялі, ну, пашумелі, замялі. Гэта не з'яўляецца прычынай. Пачакайце, што там пра КДБ я прапусціў? Беларусі і ў эміграцыі. Гэта, значыць, не з'яўляецца ніякім чынам прычынай для прапаганды казаць, што мы тут разругаліся, да? Напрыклад, калі мы кажам пра... Блядь, я сабе не магу уявіць, што прапагандысты сапраўды будуць вытаскваць, блядь, ніжнюю бялізну Насты Базар і узгадваць пра тое, як яе піздзіў ейны экс-партнер. Пра тое, што сістэматычна з'яўляецца... Хаця, магчыма, я недаацэньваю беларускую прапаганду. Добра, неважна. У любым выпадку гэта не датычыць тэмы дыскусіі. Людзі, якія, аказваецца, супрацоўнічалі з КДБ. Гэта таксама, значыць, замялі, ну, пашумелі. Зноў ж такі, не датычыць тэмы размовы. Замялі. Гэта не з'яўляецца прычынай казаць, што прапаганда гэта выкарыстае. Та, па-мойму, усе кажуць, што прапаганда гэта акурат і выкарыстоўвае. Мабыць, яна проста існуе ў сваім пузыры, дзе, акрамя пытанняў хатняга гвалту, ніякія тэмы больш на павестцы не стаяць, але, ў прынцыпе, большую частку часу беларусы менавіта што размаўляюць пра агентуру і тое, хто гэтай самай агентуры апыняецца. Але калі мы кажам пра ЛГБТК, чамусьці першае, што кажуць, адзін з удзельнікаў БХД, які потым аказалася, што прызнаўся, што некалі ён супрацоўнічаў з КДБ, і ён падышоў да нас на дзень волі, калі мы былі... Магчыма, яна адносіцца да ягоных словаў, што гэта ўсё агентурная дзейнасць. Ну, окей. На дзень волі з ЛГБТК сцягам, бо мне важна, пакуль гэта будзе... Пакуль мяне будуць выключаць, я буду казаць, што я ёсць, таму што калі нават мяне... Адкуль цябе выключаюць? Можна пацікавіцца? Ці ты лічыш, што той факт, што праз твой знешні воблік
цябе не прынялі на ніводную працу ў Польшчы, прычым хутчэй за ўсё у цябе яшчэ ніякага досведу няма нармальнай працы. Это сведчыць аб тым, што цябе выключаюць. Мяне забіць, я ўсё равно застануся лесбійкай. І калі Калі цябе забіць, ты просто застанешся тухлай тушай, блядь, гніючай зямлі. Лесбійкай хутчэй за ўсё ты ўжо тады не будзеш. ён да нас падышоў, ён сказаў: вы ведаеце, што з-за вас у турмах Беларусі гвалцяць людзей. Мне спатрэбілася секунд 5, каб зрабіць гэту лагічную ланцужок, таму што у турмах кажуць: вы хочаце так, як Еўропе, вось вашыя ходзяць з ЛГБТ-сцягам, значыць, вы ўсе, значыць, геі, педзікі, мы вас будзем гвалціць. Гэта класічны спосаб перанесці адказнасць. Ну, так а вы кажыце, што мы не геі, не педзікі. Кажыце, што мы за традыцыйныя сямейныя каштоўнасці. Гвалту на пацярпелых. Мы такія самыя пацярпелыя. ЛГБТК людзі таксама выходзілі ў 20 годзе. Ну, то бок яна зараз праводзіць думку, што простое, што людзі выходзяць на ЛГБТ-маршы з БЧБ-сцягамі, у турмах гвалціць палізняволеных. Пачакайце, мабыць, я неправільна ўспрыняў, у прынцыпе, дынаміку гэтай дыскусіі. Мабыць, з самага пачатку кідышка выступае за ЛГБТ-прайд, а Наста Базар, яна намагаецца давесці, што гэта экстрэмальна небяспечная справа. ЛГБТК людзі таксама патрапілі ў засценкі, сядзяць і дагэтуль, і ўжо некаторыя выйшлі. ЛГБТК людзі таксама ваююць, яны не будуць адкрытымі, тому што гэта для іх не Так, хацелася б іх пабачыць, канешне, але не лёс. Бяспечна. І тут ёсць пытанне, да ўсіх іншых пытання няма. У мяне вось гэтага я не разумею. Наста, а ці лічыце вы, я пераб'ю, таксама хачу задаць пытанне, так, ці лічыце вы, што Я вас пераб'ю. Маўчы. ЛГБТК плюс супольнасць, так, яна мае права адаптаваць нацыянальныя сімвалы пад сваю ідэнтычнасць, і чаму гэта важна ці неабходна для супольнасці? Я лічу, што калі я згодна з вамі наконт таго, што калі гэта вось прынята дзяржаўных і так далей, гэта значыць ёсць нейкі рэферэндум, людзі прагаласавалі, да? Не абавязкова. То, ў прынцыпе, тое, з чаго пачалася дыскусія, гэта факт, што наконт нацыянальнай сімволікі не павінна праводзіцца рэферэндумаў агульнанацыянальных. Это пытанне, якое не можа вырашацца на такім узроўні. Это яно занадта важнае. Мы прынялі нейкі разам закон, да? Менавіта праз гэта рэферэндум Лукашэнкі з'яўляецца незаконным. Не праз тое, што там былі фальсіфікацыі, якія знайшоў там Ганчар з паплечнікамі. Не, ён незаконны, таму што нацыянальная сімволіка не з'яўляецца прадметам абмеркавання на рэферэндумах. Як бы ўсе... Ну, згодна з Канстытуцыяй. Гэта, дарэчы, дакладна, па-мойму, не з Канстытуцыяй, а з канкрэтным законам ці уставай. Не, устава гэта па-польску. Законам альбо распараджэннем наконт рэферэндумаў, якіх пытанняў ён не можа датычыць. Спробы нейкіх галасаванняў у эміграцыі прывялі да таго, што за КР прагаласавала 6 000 чалавек, да? Пры з'ехаўшых 500 000, а пражываючых беларусаў беларусак па ўсяму свету дакладна больш чым мільён. То бок мы не можам зараз разам прыняць гэтае меркаванне, так? І тады... А так было пахуенна, проста сабрацца і разам прагаласаваць за расійскі сцяг. Мне было цікава, чаму не падымаецца пытанне, ці можна хадзіць з гэтым сцягам. Давайте просто кожныя 2 гады праводзіць рэферэндумы. Та што там кожныя 2? Кожны год просто хуярыць рэферэндумы. І хай народ вырашае, якая у гэты год у нас будзе нацыянальная сімволіка. Во, ахуенная дзяржава была б. Мне вось пытанне, ці можна хадзіць... Насту Базару прэзідэнты. Гэтым сцяг? Насту Базару прэзідэнты Зімбабве. Я так лічу. Насту Базару. Просто яна павінна сябе прадэманстраваць. Прэзідэнты Зімбабве. На канцэрт Маргенштэйна. Я нават не ведаю, хто гэта, не ведаю яго... З якім сцягам? З БЧБ. Ці можна ісці на... Я ведаю, што беларусы... Так раней беларусы ездзілі за мяжу на канцэрт якогось артыста, і все паказвалі сцяг сваёй краіны. Вось, например, я просто не ведаю творчасць гэтага чалавека, я не ведаю, ці ён выступаў супраць вайны за вайны, ён рускі, і, значыць, я бачыла просто, што была сварка. Ён агент афіцыйна. Я бачыла, што была сварка. Ён вельмі рускі, прямо адразу паебалу бачна.
у сацыяльных сетках, да, што беларусы пайшлі на канцэрт Маргенштэйна. Ну, то бок Ну, шмат была каго... сварка тое, што ім пашлі Чакайце, на канцэрт окей. Меладзе таксама. Гэта Вось, ці можна ісці на канцэрт недатычнае пытанне. Меладзе з флагам БЧБ? Ну, чалавек прыходзіць. Ну, наконт канцэртаў Маргенштерну і Меладзе таксама гэта быў пэўны такая інфанагода, і людзі таксама шматлікія асобы таксама гэта асуджалі. І наведванне падобных канцэртаў беларусамі і выкарыстоўванне беларускай сімволікі на канцэртах таго ж Маргенштерну. То бок зараз жонкіня злева яна робіць такі выгляд, такое ўражанне стварае, што нібыта ўсе гэтыя пытанні, якія яна агучвае, яны ў прынцыпе не паўставалі, не было такіх жа самых дэбатаў, дыскусіяў на Еўрарадыё, на Белсаце наконт канцэртаў, расіянскіх, якія, ну, гэта ўвогуле тэма пастаянна ўзнікае, яшчэ, здаецца, з году 20-го, а то і раней, пра расійскую эстраду, і Вольскі спяваў, і хто толькі, гэтую тэму не падымаў. Якія песні спявалі пра БЧБ на прайдах, застаецца пад пытаннем. Маргінес, яна сказала, ён вузкі, ну так. Ходзіць з незмененым Башкортостан сильна. сцягам, паказвае сваю Окей, ідэнтычнасць. правильно я вас разумею, што, па-перша, пачнем з таго, што я на прайдах хадзіла без БЧБ, ну ладно. Ці маю я права тады, па вашаму меркаванню, браць БЧБ на прайд? Калі нехта можа браць на Меладзе, на Маргенштэйна, на Наві-бэнд, на іншыя, на канцэрты, не ведаю, маіх улюбёных, напрыклад. Ці маю я права па вашай думцы браць Белгарад Ільдарат, якія Да на Саладуху нават, ну. адсядзелі на прайд? у калоніі, і пры гэтым іх музыка, ў прынцыпе, яна паганская, яна, ну, як бы не хрысціянская, да, яны, ну, у іх музыка іншая, да? Пачакайце, а Наста Базар, яна базавая хрысціянка, ці я ж нешта прапусціў уже? Гэта спалучаецца, туды можна. Чаму нельга? Ці ў нас прыклад тыповага паганца-левака, якому ў хрысціянстве не спадабалася, што жанчына, карацей, не можа быць генералам, там, хуярыць на вайне, Тады мне браць БЧБ працаваць у шахтах. на прайд. Вы Там будзе далей пра хрысціянства. Окей, пачакаем. зараз закранулі так шмат пытанняў. Я чакаў, што размова пойдзе, вы закранулі і Беларусь, і хатні гвалт, і гэтак далей. У нас не хопіць часу. Гэта не датычна тэмы нашай размовы. Але ж Ну тут ён, дарэчы, правільную заўвагу зрабіў. я зраблю маленькое отступление. Я кажу, что я знакомился с вашими поглядами. Вы манипулюете. Я хочу вам сказать У так. чым, у Беларусі, можна сказаць? У чым моя у тым, маніпуляцыя? што вось дыскрымінуецца у нас жаночая частка насельніцтва. У нас дыскрымінуецца, я вам скажу так, усе. Дыскусія пайшла ў бок на гэтым моменце. Ну вось, па маіх адчуваннях. Зараз яны будуць спрашацца пра тое, дыскрымінуюцца жанчыны ў Беларусі ці не. Не датычыць тэмы дэбатаў. Вось вы шмат распавядаеце пра свой Маргенштерн, Меладзе, Наві-бэнд, гэта і ёсць святая Русь, так, сапраўды. Асабліва вось Маргенштерн, ён самы светларускі сярод іх. развод, там пра сямейны. Я з вам вельмі спачуваю, што у вас там Даўно не не склалася. гаварыла, Ну, я ж глядзеў інтэрв'ю гадзічнае, двухгадзічнай даўнасці. Я спачуваем, што у вас не склалася ў сям'і. Не, у мяне зараз склалася, у мяне супер сям'я, супер класна. Папярэдня. Не пераходзім на прыватныя гісторыі. Мы не здолеем абмінуць гэтай тэмы. Я просто паказваю, што я ведаю, пра што размова. І вы шмат кажаце пра недасканаласць судовай сістэмы, юрыдычнай, пра стасункі, пра культуру не, людзей. Прабачце, не, я кажу пра тое, што ёсць розныя тэмы, якія таксама з'яўляюцца вельмі добрай прычынай для прапаганды. І вы пра гэта не гаворыце, але вы... Хуйня нейкая пайшла. Трэба было проста ёй адказаць, што, людзі пра гэта гавораць пастаянна. Я не паспеў сказаць, мы нас Просто канкрэтна сёння гаворка пайшла пра БЧБ-сцягі на прайдах. Тэма размовы датычна зусім іншого. Але ж я вам скажу, што вы закранули Беларусь. У Беларусі, калі ласка, запытайцеся у профессора Вольга, ай, моя добрая Олдскул мінаць не пішы хуйні ў чаце, калі ласка. знаёмая вылезла за прозвішча, ну, неважно, займаецца праблемай... Вы калі думаеце, што вы вельмі арыгінальна і дасціпна, схавалі П-слова, вы памыляецеся. Твічу похуй. Перастаньце гэтае гаўно пісаць. Таго, што і кажуць, што в Беларусі насамрэч скрыты матрыархат.
У нас любую краму Беларусі зайдзі, стаіць сямейная пара, гаманец з грашымі. Я прапаную не пераходзіць на гэтай тэмы, вы самі не А вы хацелі. закранули гэту тэму? Я закранула не Окей, тэму. Мы всё, можам з вами наступны сустрэцца раз. асобна Ну, і давайте, паговорыць давайте. менавіта пра Да. хатні гвалт і так далей. Ну, Я кажу зараз не пра вы праблему хатняга выхаплюеце з гвалта. кантэкста. Не, Добра, я вернемся. прашу вас адказаць на канкрэтнае пытанне. Чаму такія тэмы, якія з'яўляюцца вельмі добрай прычынай для прапаганды, не ўздымаюцца, Добра. а тэмы ЛГБТК кажуць, што Адкажу, гэта вы меня прапаганда. запыталі, ці можете вы пайсці са сцягу? Ну, у тым ліку гэтая тэма не выкарыстоўваюцца, таму што падобнай хуйнёй займаюцца проста ўсе беларускія сілавікі. То бок усе беларускія сілавікі піздзяць сваіх жонак і дзяцей, і трахаюцца потым паміж сабой у сваіх распранальнях, блядь, са сваімі калегамі-ментамі у задніцу, і ім нармальна. Вось. Калі яны пачнуць абвінавачваць у гэтым апазіцыю, то адразу сплыне проста цэлы вораг хуйні, які быў зарэгістраваны ўжо неаднаразова, дарэчы, у размовах пра усялякія розныя асаблівасці, у тым ліку сексуальнага характару тых ці іншых прадстаўнікоў сілавікоў, апарату чыноўніцтва і гэтак далей. Ім не карысна гэтую гульню пачынаць, таму што ў яе можна гуляць у абодвух. Направит. Не, я не хочу вас пытать, я маю право. Вы запыталіся я ўжо перед запытала этим. ваше меркаванне. Я не пытаю у вас дазвола, я пытаю ваше меркаванне. Адкажыце, каляска, мне на пытанне. Чаму адныя тэмы... Блять, Я не пытаю у вас дазвола, я пытаю ваше меркаванне. Адкажыце, каляска, мне на пытанне. паглядзіце на твар кідышка. Мне здаецца, у гэты момант ён зразумеў, што ягоны суразмоўца не проста дзіўны. Чаму адныя тэмы не ўздымаюцца як прапаганда, а тэма ЛГБТК ўздымаецца як прапаганда? Ну, потому что у нас грамадства беларускае, тое, якое засталося в Беларусі, і нават тыя, хто выехалі, все роўна гэтыя людзі, вельмі кансерватыўнае грамадства. У нас казаць можна, што мы кансерватары, ці мы традыцыяналісты. То бок мама, папа, я, вместе дружная сям'я. Вось. І людзі, вось, напрыклад, я не здолеў сёння раздрукаваць гэтае фото, напрыклад, зараз на варшавскім прайдзе. Маргінэ, што на гэты конт кажа нейрабіялогія? Я пра тое, што менты... Ты не ведаю. Ну, гомасексуальнасць сустракаецца сярод вельмі шырокага спектру жывёлаў. Таму менты, як адзін з відаў гэтых самых жывёлаў, не з'яўляецца выключэннем. Была публікацыя пра Пашу де Жора. Да, Паша де Жора. Вось гэту Пашу де Жора, як яна выглядала на прайдзе, заволеная грудзю. Гэта мы бачылі, гэта я рэпасціў. Ну як грудзю? Ну гэта, конечно, перабольшанне пра грудь, але так, быў такі момант. За клеенымі соскамі ее бы побила торбочкой любая баба Глаша с любого подъезда беларускага любого дома, разумееце? Наше грамадство консерватыўнае і Маргінез, Паша мяне забаніў. Блять, я нават не маю ніякага паняцця, чаму гэта адбылося. Ты так ветліва вядзеш сябе ў маім чаце, так ветліва вядзеш дыскусію са мной, што я нават не маю ніякай гіпотэзы наконт таго, чаму яна магла цябе забаніць. Проблема это была вось у вашего супольнасці не ў тым, што зараз мы вас не прымаем ці крытыкуем за засцягі, які вы выкарыстоваеце. Праблема была в том, што грамадства беларускае цалкам, пусть вы скажаце, што яно не гатовае, але ж яно фактычна якое ёсць, такое ёсць грамадства. Ну таму мы гэта мяняем, таму мы кажам, што мы ёсць. Вы в Беларусі як? Я яму нічога не пісаў, гэта не ён, гэта яна. Змірыся з гэтым. Вы так і называецеся. Меншасць, ну... Не, гэта хейт-спіч называць меншасць. Я лічу, што меншасць гэта... Хейт-спіч называць меншасцю? А як называць правільна? Белыя цызнятныя гетэрыя мужчыны, багатыя, здаровыя, іх меншасць. Я не валодаю настолькі тэрмінал. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Дзякую за донат. То бок, ну, вяртаючыся да дэбату, што хуёвага ў слове меншасць, яна тут зараз сказала нешта пра гетэрасексуалаў. Аналогія, я не здолею.
Меньшасць, ну... Не, гэта хейт-спіч называць меншасць. Я лічу, што меншасць гэта белая... Па-першае, блядь, хейт-спіч — это катэгорыя, якая існуе толькі ў рамках левацкай ідэалогіі. Можна проста хуй класці на тое, што яна лічыць тое ці іншае выказванне альбо тэрмін хейт-спічом. Адразу просто можна сказаць: мне похуй, абсалютна, ідзі нахуй. Цыганныя гетэры мужчыны, багатыя, здаровыя. Я не валодаю на... Я лічу, што меншасць гэта белыя цыганыя гетэры Белые цисгендерные мужчыны, багатыя. Белые цисгендерные Не, гэта хейт-спіч называць меншасць. Я лічу, што меншасць гэта белыя цыганыя гетэры гетеры мужчины, багатыя, здаровыя. богатые, здоровые. Я не валодаю... Их меньшесть. Охуенно. Маргінес Сікорскі сёння павіншаваў ціханаўскіх у сетках. Я бачыў так. Ну, было б дзіўна, калі б ён гэтага не зрабіў. Ён усё ж такі міністр замежных справаў. Ён больш за ўсіх прыклаў намаганняў, безумоўна. Так і было. І, у прынцыпе, калі б не мае стрымы, ведаеце, Ціханаўскі хутчэй за ўсё далей бы сядзеў на бутэльцы. Настолькі тэрміналогія, і я не здолею з вами спрачацца. Таму я мог бы вас зараз заваліць гістарычным пытаннем. Я не буду гэта рабіць. Кожны адмысловец сваіх... То бок, калі б яна не дадала да гэтага шэрагу цэтлікаў багаты, то, ў прынцыпе, ну так, гэта большасць людзей. Ну, калі мы кажам пра мужчынаў, то гэта палова прыкладна людзей. Дакладна, ніхуя, блядь, не меншасць. Але трэба звярнуць увагу яшчэ на тое, што перад гэтым яна сказала, што самое выкарыстанне слова меншасць гэта хейт-спіч. Бо па сутнасці яна зараз сказала: ну, называць нас меншасцю гэта хейт-спіч, вядома, але это вы, блядь, меншасць. Смактаць, блядь, белыя мужики, нахуй, ідзіце ў дупу. Затроленыя, блядь. Калі не. Але ж грамадства ў нас... Гэта ўжо не хейт-спіч. Кансерватыўнае. І не прымаюць шмат якія пытання. Прапаганда дзяржаўная гэта выкарыстоўвае, і будзе гэта паказ. І вы ведаеце, што гэта тэма ўразлівая, таму што... Нет, мы все равно скажем свое нет, мы покажем, что мы існуем. У вас не было праблем у Беларусі, калі вы выходзілі на прайд в Беларусі? Я памятаю, як там спрабавалі дзесьці ў Шабанах гэты прайды правесці, вас везде амап хапал. Там не было чырвонай беласці. Сумняюся, што ён не хлапаў. Там были веселковые. Были 94-го года был БЧБ на ЛГБТК мерапрыемствах. Ну, вы не паспявалі нічога зрабіць. Вас адразу круцілі, вінцілі амап. І што тычыцца сістэмы Лукашэнкаўскай, вельмі важная інфармацыя. У сістэме Лукашэнкаўскай вельмі шмат геяў, вельмі шмат людзей нетрадыцыйнай арыентацыі. І калі вы, напрыклад... Традыцыйная арыентацыя, прабачце, я буду вас... Гэта ўсё хлусня, это фальшыўка. Выправляць, таму што нетрадыцыйная... Зробленая ў Вільнюсе. Ну, як выкарыстоўваю тэрмінологію? Гэта хейт-спіч. Блядь. Трэба вось гэтую хуйню заўсёды трэба лавіць на падобных момантах, калі ў іх проста дупа згарае, і казаць: мне похуй, што ты лічыш гэта хейт-спічом. Мне насраць, блядь. І у маім паняційным апараце не існуе такога тэрміну, як хейт-спіч. Ідзі нахуй, смакчы гак, блядь. Дура дурная. Гэта дыскрымінацыя. Окей. І што, блядь? Ідзі нахуй. Добра, вельмі шмат геяў, на той ведаю, я ведаю, што вельмі шмат геяў у сістэме нават сілавой, в пракуратуре, у войску. І лукашыстам гэта вельмі зручна. Гэта лукашыстам вельмі зручна, таму што гэта з'яўляецца падставай для шантажу. Гэтыя людзі пад калпаком, і яны зробяць все, што ім скажа Лукашенко. Ну, гэта ж усё патрыархат вінаваты. Калі б у Беларусі быў толерантны ЛГБТ-сацыялізм, то менты маглі б трахацца проста на вуліцы, засоўваць бутэлькі не толькі палізняволеным, але і наўзаем, так бы мовіць. Маргінес, на тле вызвалення Ціханаўскай ніхто не заўважыў, што сранак схуднеў. Вызваленне Ціханаўскай, ты маеш на ўвазе, што яна была вызваленая ад працы? Магчыма, ты маеш рацыю. Магчыма, паўнамоцтвы лідара беларускай нацыі будуць складзены, і Святлана Георгіевна зажыве як традыцыйная беларуская жанчына на утрыманне Сергея Ціханаўскага.
карысны тым, што у нашым грамадстве гэта сорамна. Разумееце, ніякі вайсковец ці пракурор не будзе казаць пра тое, што ён гей. І гэта можна выкарыстоўваць. Я не разумею, навошта ён зараз гэта кажа, таму што ён падстаўляе проста твар для таго, каб Наста Кірмаш сказала яму, што гэта ўсё мужыкі і самі вінаватыя. Яны стварылі сістэму, у якой гомасексуальныя стасункі гэта стыгма. Я просто до таго, што гэтыя людзі ёсць. Што вы прапановаеце? Нам не паказвацца, не казаць, што мы ёсць, не казаць, што я беларуска? Скажыце. Мы кажам... Вось, дарэчы, у гэтай Пашы Дэжоры я чытаў публікацыю, што яна напісала. Што для мяне гэта заўсёды пытанне, прабачце, да слова не скажу сваімі словамі, што у меня для сюды пытанне, хто я, ці небінарная асоба, ці беларуска. Небінарная асоба, гэта і я... Падымаецца крамольная тэма таго, што нацыянальная самасвядомасць і гендер гэта адна і тая ж хуйня. Вельмі небяспечна. Тут у тым ліку для самого кідышка, таму што хутчэй за ўсё ён беларускі нацыяналіст. Што, ідэнтычнасць сексуальна беларуска гэта нацыянальная, гэта рознае, гэта як гэта ніхуя не рознае, квадратнае і зялёнае, разумееце? Тут навошта вы гэта смешваеце? Я не могу казаць за Пашу. Калі чалавек лічыць сябе зялёным альбо лічыць сябе квадратам, гэта адна і тая ж хуйня, гэта тое, чым ён сябе лічыць. Ну гэта гендер. Ну вы зразумелі, што я разумею, пра што яна кажа. Я трохі перапыню, каб мы, бо мы ўжо заходзім і яшчэ паразмаўляем. Вядучая павінна была гэтую хуйню спыніць яшчэ 10 хвілінаў таму, таму што зараз яны размаўляюць на тэму, якая ў прынцыпе ніякім чынам не датычыць заяўленай тэмы дэбатаў, блядь. Тэме нашага... Просто хуярыць сваю павеску рандомна ў рандомных момантах, асабліва, па сутнасці тут у атакуючай пазіцыі знаходзіцца Кірмаш, хаця здавалася б, наадварот павінна быць. І просто ідзе вось гэтая, блядь, рандомная павеска Насты Кірмаш, на якую рандомная павескай адказвае сам кідышка. Сцяга гісторыі увогуле сцяга, адкуль ён з'явіўся. І даць можа крыху інфармацыі беларусам. Таксама хачу вось вярнуцца да гэтай тэмы. З усяго, што вось пра што вы размаўлялі, у мяне ўсё роўна застаецца пытанне наконт таго, чаму вось, калі можна коротка, так, чаму на канцэрт якой-небудзь зоркі, так, якая таксама можа выйсці. Выбачаюся, мне трэба схадзіць зараз на канцэрт якой-небудзь зоркі і спусціць усё сваё захапленне ёй прямо у ротик. Таму пачакайце, паслухайце музыку з Майнкрафта. Голая можа выйсці ў вельмі розных вобразах. Вось вы тут прыводзіце прыклад. Так, я хочу паслухаць пытанне спачатку. Нашага сцяга гісторыі увогуле сцяга, адкуль ён з'явіўся. І даць можа крыху інфармацыі беларусам. Таксама хачу вось вярнуцца да гэтай тэмы. З усяго, што вось пра што вы размаўлялі, у мяне ўсё роўна застаецца пытанне наконт таго, чаму вось, калі можна коротка, так, чаму на канцэрт якой-небудзь зоркі, так, якая таксама можа выйсці голая, можа выйсці ў вельмі розных вобразах. Вось вы тут прыводзіце прыклад Пашы на парадзе, так, вось чаму на канцэрт з БЧБ-сцягам я магу пайсці, а на парад не. На гэтых публікацыях Паша сидзела са сцягам. Я падумаў, што гэта мне данаць. На жаль, не. Якась дивна в автора українська мова. Ти зеленого клину. Я з Клінарусі. На якім быў герб перароблены весёлкавай пагоні. То бок гэта факт. Пытанне вельмі дзіўнае з яе боку, таму што канцэрт і увесь спіс правілаў, якія павінны на гэтым канцэрце выконвацца, ён складаецца ў рамках канкрэтнай установы, дзе выступленне адбываецца. То бок параўноўваць гэта з маршам, які адбываецца на вуліцы у публічнай прасторы, проста некарэктна. І кідышка павінен быў на гэта звярнуць увагу. Тое, што кожны клуб мае права запрашаць да сябе зоркаў, абсалютна неважна якога выгляду. Яны могуць быць голыя, яны могуць быць, блядь, з арматуры ў задніцы, абсалютна насраць. Таму што ты можаш проста зрабіць так, каб квіткі на дадзенае мерапрыемства прадавалася асобам 18+. І ўсё, на гэтым усё скончыцца. І там яшчэ будзе напісана, тыпу, нецэнзурны контент на канцэрце. Будьце гатовы.
каб людзі там не прывозілі дзяцей і гэтак далей, калі ім не хочацца. Вось. Тое ж самае, калі казаць пра што там яшчэ было. Не ведаю, любыя абсалютна мерапрыемствы, якія арганізуюцца прыватнымі фірмамі, яны могуць выглядаць так, як гэтая фірма захоча. А дэманстрацыя на вуліцы, яна павінна ўсё ж такі адпавядаць пэўным законам. Я не ведаю, наколькі законна, дарэчы, у Літве хадзіць з голымі ціцкамі на выкаце, але магчыма, дарэчы, што і законна. Проста, зноў ж такі, я так разумею, у іх тут спрэчка нават не пра заканадаўства канкрэтных краінаў, а проста пра маральнае права насіць сімволіку пэўных месцах. Фактычна был перароблены сцяг, а гэта караецца па закону. Што яны там казалі? Чаму на канцэрт з БЧБ сцягам я магу пайсці, а на парад не? На гэтых публікацыях Паша сидзела са сцягам, на якім быў герб, перароблены весёлкавай пагоне. То бок гэта фактычна был перароблены сцяг, а гэта караецца па закону. По якому закону, блядь? У нас что, беларускі закон дзейнічае ў Літве, ці што? Я не разумею, блядь. Нахуя ты пастаянна спасылаешься на права, якое яшчэ і не рэалізуецца, блядь, нідзе. Окей, але мы вяртаемся да таго, што Губному, ну пагоду, блядь, губны закон. вы казалі вось на пачатку эфіра. Вас пакараюць вуснамі. Тое, што вы як бы супраць і таго, і перароблена. Вас паклічаць на канцэрт голай зоркі, Леслі Найфом, блядь. Дзе вас пакараюць? Сцягу, так, і калі спалучаюцца два сцяга, там, калі людзі прыходзяць з двумя Вас пакараюць методам. сцягамі на той самы парад. Чаму на канцэрт можна, на ей парад нельга? Кароткае, вельмі, мне здаецца, лёгкае пытанне. Вельмі лёгкае пытанне, таму што канцэрт, блядь, гэта прыватнае мерапрыемства. Кропка. Вас попросили, и вас попросили не только зараз. Зараз вы будете казаць, что вам пагражаюць. Ну, блядь, ён сыпецца просто. Ён павінен быў адказаць проста і ясна, што ёсць розніца паміж грамадскай прасторай і прасторай канкрэтнага уладальніка таго ці іншага памяшкання, дзе праводзіць канцэрт. Вас попросили, и Сенат, пазыўны Сенат, ваяр беларускі, ён забараніў выкарыстоўваць. А я зараз подведу. Чаму ён мае права забараняць? Далей. Вам, я паглядзеў інтэрв'ю двухгадовай даўніны, падаецца па голасе, гэта браў вас Андрей Павук інтэрв'ю. І вы казалі, што вось беларуская дыаспара Киева прасіла мяне не выходзіць на прайд з чырвона-белым сцягам, каб не... Цитата, не осквернить святыню на русской мове. Я не хотел сказать поганить, так, но вы сказали... Нет, там было по-русски, там так, на русской мове. Вот, то бок вас просили, и вы сказали, и я все равно вышла. Чему вы дзейнічаеце на суперак? Для мяне... Не, потому что для меня гэта таксама святыня, потому что гэта мой сцяг. Чему вы идете... Потому что гэта мой сцяг. А что такое демократия? Пиздец. Я не буду казаць про тое, што я ёсць. А, дарэчы, ад гэтага моманту я глядзеў гэтыя дэбаты. Вось я зараз пазнаў, што у гэты момант, здаецца, я і ўключыўся. Мяне не будзе такое ніколі. Дэмакратыя? Чакайце, вы задаеце шмат пытанняў, не даючы мне права адказаць, мажлівасці, так? Я не скончыла адказваць на папярэднія некалькі вашых пытанняў. Калі я буду казаць, што мяне няма, калі я не буду увогуле ніяк казаць, што я лесбійка, што у мяне ёсць сям'я, мне будуць казаць, дык вас няма. Калі я пачынаю казаць, што не, мы ёсць. І што? Табе не похуй? Мы таксама частка беларускага народу. Мне кажуць, вамі карыстаецца прапаганда. Это вось вельмі такая ракавая хуйня, таксама сярод беларусаў, што абавязкова трэба пастаянна заяўляць, што мы ёсць. То бок не пра свае дзеянні і свой уплыў на знешні свет даказваць, што вы існуеце, а просто паказваць, блядь, хадзіце трубіць на ўвесь свет, што гэй, існуе такая краіна, як Беларусь, уху, мы клёвыя, у нас ёсць печыва, давайце да нас. Калі кажу, не, я хочу паказаць, я ёсць, і гэта... Просто пиздец, інфантылізм. Тут яшчэ далей будзе пиздец. Настолькі высокі ўзровень інфантылізму, што я просто ахуеў. У мяне ебала, блядь, лопнула нахуй і запырскала ўвесь монітор. Такі самы мой сцяг, я з ім таксама ў 20-м годзе хадзіла, і таксама за яго пацярпела. Мне кажуць, ты не маеш права, бо ты аскверняеш святыню. Але гэта і моя святыня. Чаму я не маю права маю святыню таксама шанаваць і таксама паказваць, што... Чаму я не маю права
шанаваць і дэманстраваць сваю святыню. Вось ёсць такі сімвол сонца, але я не магу прынесці яго ані на прайд, ані на любы іншы мітынг. По-моему, гэта нейкая дыскрымінацыя, вам так не здаецца? Гэта для мяне важна. Пры гэтым сімвол вельмі моцна звязаны з паганскай славянскай культурай. Ён святы, так, для шматлікіх людзей, якія так ці іначай звязваюць сваю рэлігійную ідэнтычнасць з паганствам. Чаму нельга яго прыносіць, яго дэманстраваць у публічнай прасторы? Як так? Маргінез, можна не сраць у публічнай прасторы. Хто вы, каб забараняць? Ну так, гэта святыня, блядь. Вы ведаеце, індус, ён калі прыязджае у еўрапейскую краіну, ён таксама як бы хоча сваю святыню абараніць. А тут нейкія, блядь, прыбіральшчыкі, нахуй, з мётламі. Што ты за пиздец, блядь? Чаму я не магу проста вываліць мяшок з бутэлькамі і пайсці далей? Што за хуйня? Чаму вы парушаеце маё права на будаванне архітэктурных сооружэнняў, блядь, з плястыку і гаўна? Што, блядь, за дыктатура? 1984 літаралі. Вам трэба было з тымі людзьмі, які вас прасілі, уваходзіць тады ў дыскусію. І ім даказваць. Я ўваходзіла. Ну, вы зрабілі насуперак. Я просто... Не, я ўваходзіла з імі ў дыскусію. Мала гэтага. 4 гады прайшло. Кіеў гэта быў 21 год. Тут ужо цалкам дыскусія пайшла, блядь, у расход. Яны будуць рандомныя рэчы абмяркоўваць аж да канца відосу. 22, 23, 24 год. 3 гады прайдаў па Кракаву, па Варшаве, па Вільнюсу. Не было столькі вось менавіта пагроз. Я буду казаць, што гэта пагрозы, таму што фраза «калі пальцы ламаюцца, меркаванні мяняюцца» гэта не просьба, гэта пагроза. А я ведаю. Чакайце, каляска, я хочу дагаварыць таксама. 3 гады ніхто нічога не пагражае. Блядь, Олдскул.Минет, я прасіў не пісаць гэтую хуйню ў чат. Просто пиздец. Чаму ты такі неабучальны, блядь? Я выдаляю гэты раз твоё паведамленне. Напішаш яшчэ, пойдзеш, блядь, у тайм-матч, а потым у бан, нахуй. Я сказаў, не пішыце, блядь, не намагайцеся схаваць гэтыя, сука, блядь, П-словы пад сваімі ахуительнымі, вельмі дасціпнымі маскамі, нахуй. Не пишите, блядь, и не намагайтеся. Пишите просто хотя бы П-слово, блядь. Не пишите полное гэтае слово, блядь, без одной літары. З надзеяй, што Twitch гэтай хуйні не заўважыць. Не намагайцеся забаніць мне канал, калі ласка. І не казалі, вы не маеце права, я вам забраняю. У меня пытанне, хто ты, каб забраняць? Ты не маеш права забраняць. Мае. Чаму? А я вам зараз патлумачу, давайте я вам крыху распавяду, навошта я тут расклаў гэтыя плакаты. І ввогуле вы гісторыю стварэння белчырвонага беласцяга ведаеце? Я ведаю, і у меня пытанне сустрэчнае. Я асуджаю, в прынцыпе, гомафобную рыторыку. Я сам прадстаўнік ЛГБТ-супольнасці, плюс я іммігрант, плюс я меншасць культурная. Вось, у Польшчы. Таму я лічу, што я прыгнечаны хуесос. Вось. Не баньце мой канал, калі ласка. У мяне сустрэчнае пытанне. Колькім людзям, не ЛГБТК, вы задавалі гэта пытанне. Колькім людзям, якія бралі БЧБ у 20-м годзе, бяруць зараз на ўсе канцэрты, на футбольныя матчы. Колькім людзям вы задавалі гэта пытанне, каб праверыць яны... Дыскусія ідзе проста коламі. Нават у нас на пачатку размовы я распавядал пра хлопца, якім был на медычнай рэабілітацыі, які быў з разарванай нагой. У мяне, я паўтару, пра што я. Вы разумееце, пра што я? Я разумею. Што гэта прычына проста. Зараз вы мяне намагаецеся злавіць, што я недастаткова ведаю гісторыю. Я ведаю гісторыю, я ведаю гісторыю. Я таксама я вучыла. Я вам кажу, я з нараджэння гавару па-беларуску і ведаю беларускую гісторыю. Не тую, якую выкладалі ў школе. На шчасце. У меня была такая магчымасць яе ведаць. І я пытаю, чаму вы мяне зараз будзеце лавіць, што я не... Блять, я хочу книжку, караці, альбо подручник, які будзе называцца ЛГБТ гісторыя Беларусі. Прикиньте, блять, і аўтар Наста Кірмаш. Вось гэта сапраўды павінна было б знайсціся ў кожнай бібліятэцы Беларуса, я лічу, просто на палічцы у кожнай хаце.
дастатковая гісторыя, не ведаю стварэння флага, сцяга, не ведаю стварэння герба, значыць, я не маю права. Але ці пыталі, ці Прикиньте, гісторыя стварэння ЛГБТ-сцяга Беларусі. Дзе это было пахуенна? усе, хто носіць БЧБ, ведаюць гэтую гісторыю. І чаму да іх няма гэтых прэтэнзіяў? Ну, яны ж не переробліваюць гэты сцяг. Вы перерабілі сцяг, вы перерабілі эмблему. Чакайце, стоп, давайте, я не Вы не даёце мне перарабливала. Я не сказаць. перарабливала. Давайте говорить про БЧБ. Я не Ну, вы перарабливала. конкретно не. Так, Я сябры, перерабливала. сябры, там. БЧБ. Я ведаю людзей, якія гэта Я перарабілі. нагадваю, што вы можете таксама нам задаваць пытанні. У нас вельмі моцная гарачая дыскусія пад нашым эфірам. Усім трэба даць магчымасць. А я вам нагадваю, дарэчы, хто зараз на стрыме, я рэдка гэта раблю апошнім часам, але трэба часцей. Подписывайтесь на YouTube канал, подписывайтесь на Telegram канал, подписывайтесь на Twitch, ну это самое простое, что вы можете зараз зрабіць. Подписывайтесь на Twitter, подписывайтесь на Patreon. На Patreon можете подписаться на вот, калі у вас няма грошай, вы бомжара, там можно бесплатно подписаться и глядзець записи стрымоў нават, ну, не глядзячы на тое, што з затрымкай на месяц, але ў прынцыпе там старыя запісы ўсе даступныя, можете іх глянуць, таму што Twitch запісы рана ці позна выдаляе з каналу сам. Вось такое нагадванне невялічкае для аўдыторыі. Выказацца спадар Серж, які нават заданаціў. Дзякуй вялікі. А хто ж мне заданаціць? Пытанне. Ці магу я насіць трусы і майку у бело-чырвона-белых колерах? Ці гэта таксама будзе парушэннем законам аб выкарыстанні дзяржаўнай сімволікі? Дарэчы, бачыла вельмі часта ў розных краінах. Блядь, я хочу быць як Наста Базар, просто сядзець нахуй у Польшчы на грантах, не працаваць, блядь, і прасіць донаты на тое, каб мне аплацілі камуналку. Просто гениальная жанчына, я лічу. Краінах асабліва Так наёбваць людзей на шэкелі, гэта трэба мець талент. у Амерыцы, так, калі людзі ходзяць у адзенні, якая... І ў майтках. Так. Але мне ўжо ніколі не дасягнуць яе ўзроўню, таму што мне там прыйшлося пэўны час у Польшчы працаваць прынамсі. А яна ніводнага дню не адпрацавала. Гэта, я лічу, вышэйшы ўзровень. Гэта жыццё, да якога трэба імкнуцца. Гэта як у Ніцшэ у грэцкай дзяржаве апісана каста людзей, якія не павінны працаваць, і чаму менавіта такая каста ці група людзей павінна ў здаровым грамадстве існаваць. Вось Наста Базар гэта нічанскі звышчалавек насамрэч. Вельмі мало часу, каб адказваць на такія глупыя пытанні, якія проста накіраваны на... Ну, добра, не, Так, пытанне, якое... Трусы, якое мне справа даць трусов спадара Сержука гэтага? Не, дык можна майткі з БЧБ насіць ці не? Слухайце, вы мяне хочаце параўнаць з лукашыстамі, які... Ну, тут трэба было просто сказаць, ну, вось як на самага пачатку сказаў, мне насраць, рабіце са сваімі майткамі, блядь, што заўгодна, хоць на галаву іх апранайце у сябе дома, похуй, ну, як бы, любому здароваму чалавеку насраць абсалютна. Вядома, калі там, напрыклад, нейкі пляж і выходзіць беларус, блядь, з майткамі з БЧБ, ну, я, напрыклад, хуёва паставіўся бы да такога чалавека. Альбо людзі з рушнікамі з БЧБ. Вось чым прынцыпова адрозніваецца, напрыклад, туалетная папера з БЧБ ад рушніка з БЧБ, альбо майткаў з БЧБ. Па-мойму, нічым. Туалетную паперу з БЧБ мы палічылі б усё ж такі пэўнай абразы нацыянальнай сімволікі. Зноў ж такі, не на ўзроўні права, а на ўзроўні проста нашага стаўлення, нашай маральнай ацэнкі тых ці іншых дзеянняў, дэманстрацыяў і так далей. Было б эпічна, калі б кідышка паказаў БЧБ майткі ў момант. Так, ахуенна. І чіпляюцца да белых карпетак? Калі б ён проста разарваў кашулю на сваім целе, а ў яго там на сосках просто па дзве налепкі з БЧБ, такі, о, блядь, я насамрэч з вами, я патаемны, блядь, ЛГБТшнік у радах нацыяналістаў, не бейце, блядь, я ваш. Не, я просто хочу спытаць. Вы не задавайте, калі ласка, такі дурныя пытанні спадарства. Ці можна сцяг БЧБ выкарыстоўваць у аздабленні ніжняй бялізны? Давайте коротко. Там не было сцяга, запытались белы, чырвоны колер. Які сцяг на майтках? Калі гэта будзе сцяг, можна ці не? Які дурак зробіць
колеры сцяга Ну тут зноў ж таки бачна, што закранулі тэму, на якую у кідышка просто падгарае, і ён пачынае губляцца ў аргументацыі. Яму трэба было просто сказаць: мне насраць, похуй, абсалютна, ідзіце нахуй. Да чаго гэтае пытанне тут? Мы абмяркоўваем БЧБ на парайдах. за якую гінулі людзі на майткі. Які дурань просто То бок я таксама асуджаю БЧБ на майтках. То бок за асобу, якая падобную адзежу насіла б, я, напрыклад, не хацеў бы заводзіць гутарку. Это не значит, что я лічу, что таких трэба там арыштоўваць. Хаця, в прынцыпе, гэта пытанне просто юрыдычнае, бо калі ў нас існуе, напрыклад, закон аб зневажанні нацыянальнай сімволікі, які, наколькі я ведаю, таксама існуе і ў Злучаных Штатах, дзе немагчыма просто ўзяць і публічна спаліць амерыканскі сцяг. Гэта не падпадае пад свабоду слова, здаецца, там. І як гэта канкрэтна абгрунтоўваецца ў рамках амерыканскага права, я, шчыра кажучы, не ведаю, я не спецыяліст. Калі хтосьці з гледачоў арыентуецца ў аўтаматыцы, то можаце падказаць канкрэтна, як гэта амерыканцы вырашаюць зробіць. Вы разумееце, пра што? Я вам вяртаю вас да тэмы размовы. Вам забаранілі выкарыстоўваць это. Чаму? Чаму вы забаранілі? Хто вы, каб Вы забараняць? некалькі разоў казалі: я беларуска, я маю права, я маю права. Вернемся. Права – гэта катэгорія юрыдычная, юрыспрудэнцыі, права. Ёсць правы, ёсць абавязкі. Вось, у вас таксама ёсць абавязкі. Абавязак грамадзян паважаць дзяржаўныя сімвалы. Вы перарабілі. Я паважаю. Я кажу Ну, зноў ж таки, гэта хуйня пра перарабілі. Ужо казаў хуёвы тейк. Пра вашу супольнасць агульна перарабілі. Гэта першае. Калі вы ўвесь час кажаце: маеце права, давайте вернемся. Я так Маргінез, ты больш са мной размаўляць не будзеш. Я с тобой размаўляю асабліва неяк? По-моему, не. Іду ўсё ж таки маленькі лібез да таго, хто мае права на бело-чырвоны-белы сцяг. Заўсёды на любую рэч маюць ўсё ж таки у цябе БЧБ на майтках? Ну, тады не ведаю. Я патрабую доказаў, ведаеш? Просто так не буду обрывать контакты. Ты придумал. Есть в сучасном свете правоуладальники. Так вот я вам открою Америку. Ты повинен запостить свою задницу в майтках с БЧБ у Твиттер и додать хэштег «Нюделя». И тогда я тебе забаню повсюль. Бело-чырвоны-белы сцяг появился на фронтах Первой световой войны. Калі Российская империя рушилася, пачалі стварацца землячества, пачалі стварацца салдацкі камітэт. І сярод салдатаў Першай мировой, ваяроў беларускіх, Першай сусветнай, появились бело-чырвоны-белыя значкі, каб адрозніваць сябе ад іншых нацыянальнасцей. Пасля гэта традыцыя прыйшла ўжо беларускае грамадства, пасля Клаўдзій Дужэўскі зрабіў некалькі макетаў сцяга, там былі вельмі дзіўныя сцягі, падобныя на амерыканскі сцяг. Вось, беларуская гэта рада, якая займалася гэтым пытаннем, абрала бело-чырвоны-белы сцяг. То фактычна правоуладальнікамі на гэты сцяг з'яўляюцца беларускія ваяры таго часу. Полная хуйня абсолютно. Якое нахуй правоуладальніцтва на сцяг? Ты ёбнуты, блядь. Цяперашнія ваяры в лице Сената заявляюць прэтэнзію да вас. Чаму вы кажаце? Вось тут цябе можна раз'ебаць, просто абсолютно размазаць нахуй. Я, наколькі памятаю, яны гэтага не зробяць, але калі у рады БНР, альбо ў нейкіх ваяроў, альбо ў іх нашчадкаў, якія засталіся на сённяшні дзень, ёсць дакументы, якія пацвярджаюць іхнае праваўладальніцтва, блядь, на беларускі сцяг, то такі дакумент у студыю, калі ласка, а калі яго няма, то у вас няма ніякіх, блядь, сука, нахуй правоў. Вы задаеце пытанне, чаму 3 гады не было? Я папярэдне сказал, прайшло 5 гадоў. Лукашысты даціскаюць, дажимаюць. І лукашысты кажуць там в Украіне, што у нас праца, калі яны ж разлічваюць, што Лукашенко вечны, у нас праца будзе на ўсё жыццё наперад. Дайшла чарга да гэтага, разумееце? Знайшліся агенты ўплыву нейкі. Прыйшоў час вось менавіта гэтым пытаннем заняцца. Яны заняліся, яны нас разбіваюць па кавалкам. З Координацыйнай рады правал, з паспалітым рушэннем правал. Якую арганізацыю не возьмы, правал. Дайшла час. Гэта агентурная дзейнасць. Вы гэта цудоўна мусіце... Пачакайце, а кідышка ён хіба не з паспалітага рушання? Ён лічыць, што паспалітае рушанне развалілася праз агентурную дзейнасць? Цікава.
разумець, калі вы кажаце, што я беларуска, і вы таксама можете падпаць пад падазрение, Вы таксама можете... Я могу сказать, что вы агент уплыву. Вы таксама можете патрэпіць. Разумееце? Вось. І я вам распавёў зараз прычыну, ну, як бы, хто у нас з'яўляецца праваўладальнікам, калі браць сістэму, не сістэму, а легенд. Это вельмі хуёвы тэйк. Это, хутчэй за ўсё, гэта самы хуёвы тэйк за ўсю перадачу. То есть гісторыя это ж не толькі факты, Да пры тым, што я на эмацыйным узроўні і на ўзроўні эстэтычным цалкам на баку кідышка. Мне таксама не падабаецца БЧБ-сцяг на прайдах. Больш за ўсё мне насамрэч не падабаецца ЛГБТ-сцяг на парадах у гонар Дня волі, напрыклад, альбо іншых нацыянальных беларускіх святах. Вось это пиздец. Это калі ты не можаш далучыцца да калёны праз тое, што там, блядь, ЛГБТ-сцягі, ты не хочаш пад гэтымі сцягамі ісці. Гэта яшчэ большая праблема. Але абодва выпадкі мне не падабаюцца, таму што гэта антыэстэтычна і недарэчна. Але аргументацыя, якую выкарыстоўвае кідышка у гэтых дэбатах, яна слабая. І па сутнасці у дэбатах перамагае Наста Базар. Як бы гэта дзіўна не гучала, Наста Базар, блядь, перамагае ў дэбатах з кідышка. Таму што яна проста менш... Глядзіце, Наста Базар узяла ў гэтых дэбатах стратэгію на тое, каб перабіць асноўную тэму усялякай хуйнёй рандомнай, і праз гэта згубілася тое, што яна магла абасрацца ў нейкіх там асноўных момантах сваёй аргументацыі. А кідышка, ён нічога не хавае, ён проста адкрыта абсіраецца. У гэтым праблема пазіцыі кідышка ў гэтых дэбатах. Например, не год. Есть легенда. Есть легенда про то, что была битва, князь перегарнул эту голову. Вось вам, глядите, ласка, вось вам фото с 20-го года, так? Что отбылось в 20-м году? У нас же люди от початку выходили на марши с зелено-червоными стягами, так само. Их никто не кранал, никто не заборонял. Вы так само можете их приклад привести. Были люди со стягами, веселками, никто не кранал. А куды пасля падзеліся зелёна-чырвоныя сцігі? Яны просто зніклі, таму што людзі пабачылі пабітых людзей, якія выходзілі з акрэсля. Людзі зразумелі, чый гэта сцяг, разумееце? То народ фактычна... То бок, зноў ж такі, цяпер ты асацыюеш чырвона-зялёны сцяг са сцягам ЛГБТ. Цябе на гэтым зараз хопяць за яйкі і будуць, блядь, табе ўжо прад'яўляць прэтэнзію, што ты, блядь, параўноўваеш людзей, якія літаральна займаюцца геноцидам беларускага народа да ЛГБТшнікаў. Ой, блядь. Голосовал, референдум провел, народное голосование, народ обрал свои символы. То... Блядь, яшчэ раз у нас народ абірае сімволі нейкія, блядь, просто охуенно. Я просто, мне нават складана сабе уявіць, як бы выглядала ідэальная дзяржава па меркаванні гэтых людзей. Просто кожны дзень, нахуй, дэмакратычныя выбары, блядь, і на рэферэндуме мы ўсё вырашым, нахуй. Просто якая у нас сімволіка будзе, які у нас будзе парламент, і якія у нас будуць падаткі, якія у нас будуць сацыяльныя выплаты. Давайте вынесем на рэферэндум пытанне сацыяльных выплатаў і паглядзім на вынікі гэтых рэферэндумаў. Людзі прагаласуюць за тое, каб просто камунізм нахуй у краіне наступіў, каб ім плацілі, блядь, і яны не працавалі. Давайте правядзем рэферэндум, чаму не? Просто пиздец. Фактычна народ вернуў гэтыя сцігі. І вы іх перарабілі. І я вам кажу, што паводле закона гэта злачынства. Якога закона? Закона об ахове дзяржаўных сімваляў. Я знаходжуся зараз у Польшчы. Вось, блядь, то бок Наста Базар больш цвяроза выглядае. Якога закона? Закона об абароне сімваляў. Я знаходжуся ў Польшчы. На мяне не дзейнічаюць законы па абароне сімваляў. Пытанне. Блядь, Наста Базар перамагае ў дэбатах. Не парушаю законы Польшчы, я не парушаю законы Беларусі у тым ліку. Я не лічу, што гэта... Вось тут я не ўпэўнены. Не, я не згодна. І я паўтару пытанне, вы зараз гэта назавеце маніпуляцыяй, я паўтару пытанне, чаму? Просто ці з'яўляецца пераробка нацыянальнага сцягу, там, гербу пад канкрэтную сімволіку канкрэтнай ідэалогіі злачынствам згодна з
Канстытуцыі 94-го году альбо заканадаўства, якое было прынята яшчэ да таго, як Лукашенко ім заняўся. У вас няма прэтэнзій ні да кого, акрамя ЛГБТК, ні да кого, хто выкарыстоўвае сцяг на іншых імпрэзах, хто перараблівалі яго пад раёны. Так вось, якраз вы закранули раёны сцягі, я тады не паспеў адказаць, размова пайшла в іншы бок. Як не дзіўна, сцягі раёнаў падпадалі пад усе патрабаванні эмблематыкі і нават геральдыкі, потому что геральдыкі мусіць быць спалучоныя колеры, якія на сцяге, такія на гербе. Тому у нас это колеры бело-чырвоныя, бо тое, што там быў голы дзед альбо жанчыны з То бок калі будзе бела-чырвоны хуй просто намаляваны на сцягу, гэта ахуительна. Цудоўныя тэйкі. Это была эмблема. Это нормально. Это была эмблема. Но это нормально, это прымальна. Я не ведаю, я не бачыў гэта, я не ведаю, які раён. Я вам кажу, Галадзедава, там быў мужчына. Не, так вы не, я вас пытаю, вось сцяг бела-чырвона-белы, на якім намалёваны год. А Петька на парту насраў, то бок пачынаецца, блядь, ахуенны ўзровень дыскусіі. Дзед, гэта нормально? Ну гэта ж эмблематыка. Гэта нормально? Я просто прошу люди сказать, приймали. это нормально ці ні? Калі б супольнасць нейкая гэта прыняла... Вось, а наша супольнасць прыняла. І ў гэтым годзе на прайдзе было велізарная колькасць гетара-людзей, якія ні разу не выходзілі на прайд, і яны напісалі, я ніколі не хадзіла на прайд і не хадзіў, але ў гэтым годзе я прыйду прынцыпова, таму што я не лічу, што гэта правільна, тое, што адбываецца. Па-першае, па-другое, это былі і праваабаронцы, і проста грамадзяне, і вялікая колькасць людзей. І я магу таксама так жа апеляваць, як вы, што супольнасць прыняла рашэнне, што так, гэта таксама частка народу, і мы маем права яе паказаць. Я адзінае, што перажываю, што ўжо 40 хвілін, а я так разумею, што у вас былі тыя моманты, якія б таксама хацела б заўважыць, але акрамя гэтага я прыйшла не з кнігамі, я прыйшла з адным толькі паведамленнем. Таксама чалавек, у якога на аватарцы фотаздымак з бела-чырвона... Я прыйшла са сваім маленечкім тэлефончыкам. Белым сцягам. Не пераробленым. Ён вібруе. Аўтэнтычным. Ён прыходзіць сістэматычна да мяне каментары, ужо месяцаў 4 і вельмі дыскрымінуючыя каментары. А тут пайшла хуйня ўжо аднасты базар. І на гэтым моманце вось проста лёгкасць, з якой можна было гэтую хуйню адкінуць адразу, яна просто нават невымяральная ў лічбах. Таму што зараз яна будзе прад'яўляць кідышка, што ёй у каментары, блядь, пішуць агідныя словы, і ёй вельмі крыўдна, і яна хоча, каб яе моцны ваяр, па-моему, кідышку ён ваяр ці не, абараніў, блядь, ад злых хейтараў у сетцы. Не. Да, я ўжо не кажу пра вы мужик или баба і гэтак далей, ладно. Па апошнім маім пастом, дзе я была ў гэтай вышыванцы, якую я сама вышывала, таму што я так і напісала, а калі гэта можна? Ці не, гэта таксама ненармальна, таму што я лесбійка, таму я не магу насіць беларускае аўтэнтычнае адзенне. Окей, я напісала, што я дала вялікую колькасць інтэрв'ю і інфармацыйна абслужыла дзесяткі людзей, таму што гэта называецца інфармацыйнае абслугоўванне, калі людзі не гугляць, а кажуць, дакажы мне, аб'ясні. Ён прыйшоў мне камент і напісаў. То бок яна прыйшла зараз у студыю таксама займацца інфармацыйным абслугоўваннем. Хуенна, у нас цяпер так гэта называецца. Дала і абслужыла. Відземо, не той дала і не ту тех абслужыла. І наступны. Вы мужик ці баба? Ну, у мяне... Ну, я б не сказал, што гэта цітечкі, конечно. Ну, паказваць голыя не буду, ўсё ж таки. Для гэтага патрэбны донат, ну, скажем, 10 еўра. Але, ну... Не, ну, я, вядома, набраў там 6 кіло з мінулага году. Не ведаю, ну пузіка ёсць такое невялічкае. Ну я вось у спортзал хаджу зараз, стараюся гэта ўсё сагнаць. Горлячка – это либо ошейник, преданность хозяину, в твоем случае хозяйке, либо черный пояс по минету, ну здесь, наверное, по куне. У меня питание, вось гэты человек мае право ходить с БЧБ стягом, бить жанчын, и гэтаму ёсць доказы. Ён мае право, и никто не пришел и не сказал ему: чувак, ты не маешь права. Это комиссаров? Нет, конечно. Кажется, бил жанчын. Нет, это не комиссаров. А, ну добра, бо я ведаю такого сказала. Я не ведаю. Вось, глядите, не, откажите, калі ласка, на питание. Чому я можу отказать, як про питання на майпі? Гэта глупае пытанне, глупае каментары. Вось у мяне пытанне, чаму вы з такім людзям... Трэба казаць не пра тое, што гэта глупае пытанне. Трэба казаць, што гэта пытанне, якое не датычыць дыскусіі, блядь. Это твоя праблема, што да цябе прыходзяць хейтары ў каментары і пішуць агідную хуйню. Просто іх забань, блядь. Забань гэтых гаўнікоў, і ўсё, у цябе праблемы ўсе твои знікнуць. Вы не кажется, что он не мае права, что он позорить? Я вам привел приклад. А мне вы кажете, что я не маю права? Я вам привел делегата Координаційної ради, комісару його прозвища. Трэба было запытаць
ці падтрымала б гэтая нас такі Крым наш закон пра хейт-спіч у Польшчы. І хутчэй за ўсё яна б сказала так. І можна было б яе проста трахаць па тэме свабоды слова. Зноў ж такі, у чарговы раз правы, скажем, нацыяналіст, неважна, хуй-смакчыст, прыходзіць у перадачу, каб паказаць сябе чэлікам, які хоча проста пазабараняць усялякую хуйню. І каб людзі потым пісалі ў каментарах, што гэта страшная цэнзура, што гэта другі Лукашенка і літаралі 1984. Замест таго, каб прыйсці і абвінаваціць апанентаў левых, якія звычайна выступаюць за цэнзуру, у тым, што яны парушаюць свабоду слова, не даюць развіцца рыторыцы і дыскусіі ў рамках правых ідэалогіяў праз сваё ўмяшальніцтва ў заканадаўства. Чаму немагчыма так зрабіць? Што перашкаджае? Это не настолькі складаны прыём. Это, банальная нейкая, подножка для левых наконт свабоды слова. Які біў жанчыны, гэта зафіксаваны факт. Я яму сказаў, што хутчэй за ўсё просто праблема ў тым, што кідышка сам не выступае за свабоду слова. Ён хутчэй за ўсё які-небудзь крынжовы хрысціянін, які лічыць, што трэба там забараніць перарабляць Ісуса нахуй, за гэта садзіць у турму. Трэба забараніць, трэба ахоўваць пачуцці веруючых, і гэтак далей. Такі ж самы крынж, СЖВ для правых, карацей. Ён не мае права быць дэлегатам Координацыйнай рады, не мае права... Ён застаўся там, ён у КР. Я фактично выказаў сваю пазіцыю, уласна я выказаў. Ён застаўся там. Калі вы былі ў КР, чаму вы не займаецеся гэтым? Чаму вы не дасягаеце таго, каб у КР не было людзей, якія б'юць? Я шалез КР, я не лічу, што ў мяне ёсць час такім займацца. Ну ладно. Но вы займаецеся тым, каб проста мне зараз давесці, што вы забараняеце мне. Што гэта такое? Крыш Ефрасіні Полоцкай. Цудоўна. У нас зараз Віктарыя. Вось. Парыдуй. Православная святыня, да? А подкажи, что это такое? Ой, это мышцы. Ой. Ну, давайте. Контраргумент. Мне, калі ласка, якая у нас Віктарыя, ці што? Якая рэлігійная канфесія прызнала аднаполыя шлюбы? Ой, блядь. Ой, блядь, ну навошта ты полез в эту хуйню, блядь, ну навошта ты эту хуйню повторяешь, блядь. Я просто обсираюсь, блядь, на каждом слове, ну чем твоя проблема-то, блядь, ну я твоя мать, ты живешь в католических краинах, блядь, сука, блядь, тупоёб, блядь. Какая конфессия дозволила ЛГБТ-шлюбы, блядь, любая нахуй, блядь, тупая ты. У Беларусі няма такой рэлігійнай канфесіі. Ну, у вас вы перерабілі пагоню на Весёлковой, і там на шчыце тарчы сверчніка хрысціянскі сімвал. А я вам раскажу, як гісторык. Пасля референдуму 95-го года наши гісторыкі ездили по вёсках і запытвалі у бабуль, за кого яны галасавалі, за што. І бабулькі казалі, што мы галасавалі за герб Лукашэнкі. Крыш, так я походу спадзяваўся, што зараз покажа ёй гэта крышу Ефрасіні Полоцкай. Я такой, блядь, і спаліцца просто, і толькі попел застанецца на крэсе. Казали, бабуля, вы в Бога верите? Это был козыр, блядь, туз у рукаве, походу. Ну, конечно. Так а як вы голосовали за герб Лукашенко, коли вы отмовились от погони с крыжом Ефросіні Полоцкай? Просто он, ах, сыночек, мы ж не ведали, мы не разумели. Як вы могли перерабить на колер... Як гэта датычыць дыскусіі, блядь? Хай вашего жыцця, вашего этого погляда на жыццё. Там хрысціянскі сімвал. Вас ніхто фактычна не дазволіў. У меня пытанне есть. Блядь, католики признали ей шлюбы. Протестанты признали ей шлюбы. Ты православный дохуя, ці што? И лесбиянки, они не могут быть христианами? Я не ведаю, я Я лічу, што калі вы не ЛГБТшнік, то вы, у прынцыпе, непаўнавартасны хрысціянін. Я просто показал. Кожны хрысціянін павінен быць прынамсі адной з гэтых літараў. А што сімвалы перароблены, сімвалы, якія не прымаюць гэтага. Ну, гэта не меня. У Вільнюсе была царква, якая раздавала ваду. На этыкетцы этой вады было напісана, што ўсё каханне на зямлі гэта каханне. І блядь, бліжэйшыя хаўруснікі ЛГБТ-актывістаў гэта хрысціяне.
аднойчы наступіць момант, калі правыя гэта зразумеюць, але паходу не ў нашым стагоддзі. Яны стаялі веручы, А вы ведаеце апошнія даныя дэмаграфічныя па сітуацыі ў Беларусі? Яны Ой, калі жахлівыя. ласка, вы І хочаце вось вы сказаць, якраз што сказалі, за ЛГБТК тры не гады. будзе? Таксама вельмі слабы тэйк. Каб яго давесці, яму прыйшлося б, канкрэтныя нейкія даследаванні прыводзіць, чаго ён не зробіць. І яго зараз проста абасруць і абассуць і размажуць. Дзяцей? вы кажаце, У мяне 2 дзяцей, я Адкуль лесбійка. яны з'явіліся? Они з першого брака з мужчыны у вас з'явіліся. Да, і мы Ну, хочам... Гэта, дарэчы, это смешны троллинг з боку кідышка. Тут павінен я аддаць належнае. У мяне 2 дзяцей ад мінулага мужа. І што? Сейчас зараз заходит размова тёнка, на и у нас особы. будет. Вы переводите размову на Это особу. вы У нас нема переводите. часу. Я что Так, перевел? у нас сапраўды няма Демографічная часу. Ситуація Так. катастрофічна. Я Вось. таксама скажу, ЛГБТК ніякім чынам не датычныя да дэмаграфічнай сітуацыі. ЛГБТК таксама нараджаюць, як не ЛГБТК. У нас Не, ЛГБТК не нараджаюць, яны адаптуюць дзяцей, калі гэта аднаполыя сем'і. Ну, альбо яны выкарыстоўваюць тэхналогіі спецыяльныя, як гэта называецца, калі па сутнасці дзіцяці нараджаецца ад 3 бацькоў, то бок выкарыстоўваюцца, ну калі гэта, напрыклад, добра, не буду прыводзіць прыкладаў, тут не мае значэння, бярэцца гамета кожнага з бацькоў аднаполай сям'і і дастаецца, вылучаецца адтуль ядро, то бок генетычны матэрыял. І потым гэтыя ядры іх змяшчаюць у 3-й клетцы спецыяльнай, якую дае донар іншы чалавек. Это называецца донар цытаплазмы, у якой гэтыя ядры змогуць спалучыцца, і пры гэтым гэта будзе паўнавартасная зыгота. То бок гэта, ну, адзіная розніца будзе толькі ў тым, што па сутнасці ў такім выпадку гэта сапраўды дзіцяці народжанае ад 3 бацькоў, таму што генетычны матэрыял, які захоўваецца ў ядры, ён гэта не адзіны генетычны матэрыял у клетцы. Цытаплазма, у асноўным мітахондрыі, яны таксама захоўваюць у сябе генетычны матэрыял. І ў звычайных абставінах такі генетычны матэрыял ён заўсёды перадаецца толькі ад маці. То бок это вядомы факт, што бацька перадае толькі гены сперматазоідальныя, так бы мовіць, ядравыя свае гены, палову сваіх ядравых генаў, а маці перадае палову сваіх ядравых генаў і дадаткова яшчэ гены з цытаплазмы. Вось і па сутнасці атрымліваецца такое, калі мы кажам пра аднаполыя сем'і, дзіцяці ад 3 бацькоў. Гэта рэальна, такое ёсць, сапраўды. Але, ну, вядома, што самастойна аднаполая пара не можа нарадзіць дзіцяці без спецыяльных донараў. Вельмі шмат аднаполых сямей у Беларусі, якія складаюцца з мамы і бабулі. Таму гэта ніяк не Ну вы ж сказали, што гэта... Ну, гэта проста падмена паняццяў, таму што мама і бабуля не знаходзяцца ў сексуальных стасунках. Не, маці адзіночка. Грубо кажучы. Вы сказали самастойная маці, гэта в одном з ваших інтэрв'ю было. Да, Вы пераробліваеце фармуліроўкі і сэнс нават. Конечно, потому что одиночка это бедная несчастная, а самостойная это мужная женщина. Добра, вернемся. Брэйк. давайте, Я конечно. ведаю, вось сёння мы Калі яны перастануць выкарыстоўваць слова мужнае ў пазітыўным сэнсе, гэта, па-мойму, таксама нейкі патрашгад. ўжо трошки узгадалі, спадарня Настя узгадала тое, што людзі, прадстаўнікі ЛГБТК плюс супольнасці, яны атрымліваюць пагрозы, як прыватна, так і шмат чаго ходзіць у сеціве. Я б папрасіла нашага гукача спачатку, магчыма, паслухаць. Чаму б не выкарыстоўваць замест слова мужнае, слова жужнае, каб не было ніякіх мужикоў, блядь, спермабакаў. Слухаем аўдыо, пасля паглядзім відэо таго, што ёсць. Вітаю, шановне господарство, і так гляжу по каментарам тут і по браці. З гэтага моманту пачынаецца люцейшая маніпуляцыя, проста ебанутая. Раней гэта выглядала дзіўна, калі яна пачала выстаўляць прэтэнзіі кідышка наконт таго, што яе абражаюць у соцсетках злосныя каментатары.
А цяпер яны просто пускаюць выказванні рандомных не ведаю медыядзеячоў, там ваяроў і пытаюць кідышка, а ты што? І што ты на гэта скажаш? Тема моя ёсць. Тут кто-то прыклад прывозіць, што сцягі краін Балтыі на гей-парадах. Глядзіце, калі в гэтых краінах не хапаеце ваярскага духа у ваяроў прыйсці і сказаць, што пад гэтым сцягам гінулі ваяры і забараніць выкарыстанне гэтага сцяга на гей-парадзе. Ну, я гэтую пазіцыю не падзяляю, я за свабоду слова. Я лічу, што вось гэтая гульня ў цэнзуру, блядь, з боку правых гэта проста СЖВ, толькі з Ісусам. Это іх асабістыя праблемы. Я, як... Не, гэта проста твоя асабістая праблема, што табе не падабаецца спалучэнне гэтых сцягоў. Вось такая твоя праблема. Беларускіх ваяроў і беларускі ваяр, кажу, што кожны, хто выкарыстае беларускі сцяг, які крывёй зроблены, калі крывёй. Вы памятаеце легенду стварэння гэтага сцяга, пад якім пахавана вялікая колькасць беларускіх ваяроў, толькі маіх пабрацімаў больш, чым у вас пальцаў на рук і нагах, а колькі вагулам беларускіх ваяроў загінула. І за гэту вайну, і за мінулыя войны. Вось. То бок кожны, хто выкарыстае з гэтага моманта на гей-парадзе гэты сцяг, будет задокументаваны. Это будет все закинуто в архив, и в будучыні кожнаму з вас воздастся. Я вам обещаю. Ну, калі вы думаете, что я пиздобол, то можете просто запытать, хто я, што я, дзе я раней служыў, якую я маю спецыялізацыю, адукацыю і якія ў мяне метады. Вайна ўсё спішыць. Мы зараз удзельнічаем в Трэцяй сусветнай вайне. Вам там ваших цёплых вільнях пра гэта невядома, так вось тут, у Украіне, гэта ўсім вядома. І вайна ўсё спішыць. І все нашы метады вайна спішыць. Як калісьці Масаду ўсё прабачылі за то, што ён караў тых, хто забіваў і здзекаваўся над габрэямі, над іхнімі традыцыямі, каштоўнасцямі, так і мы будзем караць тых, хто здзекваецца з беларускіх каштоўнасцяў, так, з беларускага сцяга, з беларускіх ваяроў і гэтак далей. Так, яшчэ папрашу паказаць свет. Асуджаю. Нягледзячы на тое, што гэта пазіцыя ваяра, асуджаю не іранічна. Гэта пиздец, праз які правых лічаць просто гітлерамі нахуй па ўсім свеце. То бок, ну, адкрыта заяўляць пра тое, што за спалучэнне сцягоў ЛГБТ з БЧБ мы будзем вас хуярыць, блядь, вайна ўсё спіша. Ну, поспехаў вам у палітычным будаўніцтве. Вельмі шмат людзей вы такой рыторыкай да сябе заахвоціце. Вось усё, што я магу сказаць. Відэо, якое таксама ходзіць у сеціве. Сусветная нацыя, так. Вітаю! Hello! Можеш передаць гэтай істоце маё прывітанне. Я все фоточки захаваў, все выказвання захаваў. Усё ў архіве. Потым всех вас мы прыцягнем да адказнасці. Спадарня Наст. Крынж. Та вось калі вы атрымліваеце самі пагрозы і бачыце такія пагрозы, як мы толькі што. Ну, зноў ж такі, я не лічу, што гэта парушэнне зараз было нейкага закону. Ну, то бок, магчыма, гэта і парушэнне закону. Я лічу, што гэта не павінна быць парушэннем закону. То бок, пагрозы такога кшталту, калі яны не накіраваныя нават на канкрэтную асобу ў дадзеным выпадку, калі яны не як гэта сказаць, не адбываюцца ў прыватнай прасторы, не ўсказваюць на магчымасць рэалізацыі прамой гэтых пагрозаў. Гэта ўсё падпадае проста пад свабоду слова. Праслухалі Павінна падпадаць, прынамсі, па маім меркаванні. ў сеціве.
Ці Бок, ну, пагражаюць. Чым праблема? Ну, вось адчуваеце, настолькі ў людзей палае задніца ад ЛГБТ-сцягоў. Ну, бывае. Ну і што? ці вы сябе ў бяспецы і як увогуле гэта ўсё ўплывае на пачуццё бяспекі і свабоды выказвання? Безумоўна, это ўплывае дрэнна, таму што я вось сидзела зараз думала, да, што у нас некуды не туды пайшла размова. Я хацела сказаць вось што вы можете дасягнуць таго, каб на прайдах не было БЧБ-сцягоў толькі адным спосабам, толькі фізічным гвалтам, толькі запалохваннямі і фізічным гвалтам. Вы не пераканаеце. Па-мойму, для людзей, якія толькі што выступалі, гэта не зусім праблемы. Тое, што зараз мы з вами размаўляем, я вельмі ўдзячна вам, што вы прыйшлі, што мы з вами дыскутуем. Мяне не пераканала, таму што вы не адказалі на пытанне, чаму камусьці можна, камусьці нельга. І таму Давайте паскорым відос, іначай мы проста не паспеем яго даглядзець. мы можам перастаць вадзіць толькі калі гэта будзе фізічны гвалт. Насамрэч ёсць яшчэ трэцяе паведамленне, яно даўгое, але таксама ад спадара Сената, але ён прапаноўваў там запісваць відэа з выбачэннямі. Мне Сенат гэта чалік з чату беларусіяны, наколькі я ведаю. пытанне, вы сур'ёзна? Это 20-й год, это пакаяльнае відэа. І ён сказаў, што тых, хто запішуць відэа з выбачэннем, прызнаюцца ў тым, што яны не мелі рацыю, тых яны не тронуць. Хто не запіша, нацыянальныя людзі, гэта агентура. тых яны знойдуць. У мяне пытанне, ну вы насамрэч гатовыя да такога, вы гатовыя біць, збіваць, не ведаю, забіваць людзей толькі за таго, што мы не можам дамовіцца, ну за таго, што вы так вырашылі, за таго, што у вас ёсць фізічная сіла, толькі за гэтага. Мне пытанне да спадара я адчуваю Сяржука сябе адразу. некамфортна. Дзякуй вялікі, адразу. Ну тут Базар выступіла вельмі добра менавіта з пункту гледжання таго, як гэта будзе ўспрынята аўдыторыяй. Пытанне да спадара Сяржука. Скажыце, што прыватна вы адчуваеце? Вось мы толькі што паслухалі гэтыя пагрозы, вось гэтае паведамленне, што прыватна вы адчуваеце, калі іх слухаеце? Проста вашыя думкі караценька, калі ласка, вось на хвілінку. Як гэта датычыць тэмы размовы, блядь? Ну, самае разумнае, што я можу сказаць зараз, гэта тое, што я з імі не пагаджаюся, я лічу, што гвалтоўныя метады непрымальныя у гэтым пытанні. Ну, пытанні былі пра іншае, тычыліся. Я задаю пытанне. Окей. Я разважаю пра сэнс сказанага, пра тое, што чалавека спадвігла такое сказаць, вось такі крайні я без вы вось напэўна прапускаеце тое, што ён кажа, трэцяя сусветная вайна. Не, конечно, Вы гэта прапускаеце, не. мы таму што робім Зноў ж такі, не трэба рабіць выгляд, быццам бы пазіцыя гэтых двух ваяроў, гэта пазіцыя ўсяго вайсковага вырушняку. Не любы вайсковы гатовы хадзіць, хуярыць ЛГБТшнікаў за тое, што яны выкарыстоўваюць нацыянальныя сцягі. Гэта проста не так. ну дыскусія наша, мы робім на сцягі на ЛГБТ. А вы вось я паўтаряю чарговы раз. Глядзіце, таксама Што вы адчуваеце? Я хочу паслухаць адказ на гэта, што вы адчуваеце. вы ж сходу, у меня няма падрыхтавана. Ніхуянае пытанне, што вы адчуваеце? Каму не насраць, што ён адчувае, блядь? Было спіс адказаў, я Просто вы сходу пачынаеце сказаць пра мяне, вы Не, тое, не, а я мы не пытаем вас, пишу што не вы пра- адчуваеце, калі вы Які вялікі ўзровень дыскусіі. Вы з гэтым згодныя? Вы згодны, што можна пагражаць і, мажліва, біць людзей? Я еще раз кажу, я задумаюсь, пра што ён кажа і да чаго ведуць яго думкі. Ён, я крышку больш гэтага чалавека ведаю, і ён папярэджвае пра тое, што будзе, што да чаго мы ўсе ідзем. І я калі быў Зноў ж такі, незалежна ад поглядаў, павага да ваяроў любых, якія ваююць на баку Украіны. у паспалітам рашэнні, все мои Я маю на ўвазе, што павага ад мяне. Не той, каб ім была занадта патрэбная моя павага, але просто вырашыў гэта адзначыць. інтэрв'ю. Гэта можа беларусы зараз думаюць, што гэта вось прыхадзіла Трыпло, казала пра вызваленне Беларусі, так склаліся абставіны. Я лічу, што ваяры павінны вельмі моцна ўплываць на будучыню, што Украіны, што Беларусі. Яны павінны пасля вайны так ці іначай ісці ў палітыку масова. І атрымалі мы магчымасці гэта зрабіць. Мы сур'ёзна рыхтаваліся, і мы тут не Вы не адказваеце на я пытанне. адказваю на пытанне. Таму што маё меркаванне наконт свабоды слова, напрыклад, яно існуе пастолькі, паколькі я яго выказваю на стрымах. А меркаванне ваяра, яно трымаецца на тым, што ён у руках Гэта не нясе аўтамат. нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Дзякуй за донат. Я казаў пра тое, што пазіцыя гэтых людзей трымаецца на тым, што яны трымаюць у руках аўтамат і гатовыя за свае ідэі змагацца на полі бою. І ў выніку гэтай ідэі гэта адзінае, што застанецца. Таму што за
ідэі там свабоды слова ніхто асабліва змагацца, як мы бачым, не хоча. Вось. Таму з пункту гледжання сілы, сапраўды, пазіцыя гэтых людзей, яна мацнейшая. Акулы гатовы 3 еўра 50 еўрацэнтаў. Прыбіраем. Не тое. Во. Вось. Ну што ж, пайшло гаўно па трубах. Працягваем глядзець дэбаты. Відос з каналу Еўрарадыё называецца «Жорсткія дэбаты. БЧБ сцяг на Моргенштерна можна, а на Прайд не. Пагрозы ваяроў і гісторыя». На пытанне. І вы Секунду, я Майнкрафт выключу. І ўключу вам нармальны гук. Ён і так быў уключаны нармальна. А вы мяне чулі, блядь, праз музыку з Майнкрафту, у прынцыпе? Ці вы зноў проста цярпелі цэлую гадзіну нахуй? Спадзяюся, што чулі. Окей. думаеце, што вы прагрэсіўная частка беларускага грамадства, хаця вы фактычна, я пракажу пра ЛГБТ супольнасць, вы меншасць. Меншасць, якая думае, што Тут няма супярэчнасці. Можна быць прагрэсіўным і адначасова меншасцю. может навязывать большасці. І вы думаеце, што прагрэсіўна, таму што в Европе гэта ўсё падтрымлівалось, в Америке лабіравалось. Вы не заўважылі вельмі важныя рэчы. Свет змяніўся. Зараз, пасля прыхода Трампа, Ебать. правата будзе за сілай. На жаль, хто мацнейшы, тут будзе мець. Яна заўсёды была за сілай. Мне так падабаюцца людзі, для якіх свет змяніўся пасля прыходу Трампа да ўлады прэзідэнцкай. Ахуець. Апынулася, што ў свеце ўсё трымаецца на сіле. Ёптыць. А я думаў, мы жывем у камунізме, нахуй. У нас просто, блядь, стасункі міжнародныя выглядаюць як прывітанне, мы вас любім, там смокчуцца, трахаюцца просто ў задніцы ўсе палітыкі, дыпламаты. Войнаў ніхто не вядзе, толькі кушаюць вясёлку і ходзяць на ЛГБТ-прайды. Так жа выглядаў свет, правільна? До таго, як Трамп прыйшоў да ўлады. Ну, сука, блядь. Парушыў сусветны парадак. Права, вы яшчэ па інерцыі будете хадзіць са сцягамі. Вы будете думаць, што... Па якой чарзе відос? Гэта першая чарга. То бок, калі ты хочаш замовіць штосьці сваё, то замаўляй як мінімум па другой. На штосьці здолеюць уплываць. Усё, скончылася. Рыхтуйцеся да вайны і маліцеся, каб мы не патрапілі ў гэты жернава. Беларусы сядзяць себе ціхенька, і толькі я шмат пра гэта казаў. Задача беларусаў захаваць себе жывымі. То мы ні на што ўжо не можам уплываць. Но гэта не значыць, што трэба увагу грамадства адцягваць. Мы маем шмат прыкладаў. Літва, Фінляндія, які былі акупаваны Савецкім Саюзам, яны рыхтаваліся да гэтага. Яны не дурілі галаву, нават украінцы перад вайной, хаця яны всем казалі, што ніякого нападу не будзе. Яны шукалі грушы по всему свету, рыхтавалі зброю, все. Мы атрымліваецца за актыўнасці вашай супольнасці зараз колупаемся ў пытанне, якое не актуальна. Ну так як не купаціся? Вы стварылі гэта пытанне. Я вельмі прашу, паколькі у нас вельмі мала, просто ўжо амаль часу не засталося. Я бы хотела вельмі вас попросіць. Калі ласка, так, адказвайце цяпер на пытанне вельмі канкрэтна, без экскурска. Мы яшчэ, магчыма, з вами сустрэнемся, калі будзе такое жаданне. Я не абмеркоўваць словы Сената. Дарэчы, хтосьці хацеў замовіць мне відос з Усавым і гэтай бабёнкай. Можете таксама гэта зрабіць, чаму б і не. Сенат на фронте, Добра, разумеете? вы же можете сказаць, што вас, напрыклад, абурае, так, БЧБ, сполучэнне БЧБ сімволікі, так, і сцяга ЛГБТК+, так, на парадзе. Вы можете сказаць, што пагрозы людзей да іншых людзей вас абураюць. Не ўдавацца, я чую там гісторыю, я спрабую яго там неяк абгрунтаваць, чаму ён так сказаў. Вас абурае тое, што адзін чалавек пагражае іншаму. Это широкое пытанне. Так ці не? Яму трэба было просто сказаць так. Таму што зараз ён сам сябе закапае. Там перад гэтым, я памятаю, паказвалі, ставілі паслухаць выказванні некаторых вайсковых,
про тое, што яны збіраюцца забіваць ЛГБТ персонаў і вайна ўсё спіша. Яму просто трэба было абмежавацца ад гэтых людзей і сказаць, ну, у мяне іншыя погляды. Вы маніпулюеце таксама. Не. Ну, Спакойная кому? Ну, а з іншага боку, якое дачыненне маюць выказванні тых хуёў да апазіцыі кідышка ў гэтых дэбатах? То бок трэба было просто сказаць у тым ліку, што блядь, можна хто-небудзь будзе спрачацца з маёй пазіцыяй, а не з пазіцыі нейкіх іншых там хуёў, якія у прынцыпе ані ў студыі гэтай не знаходзяцца з намі, ані ўплыву ніякага на грамадства не маюць, нават на ўзроўні медыа, усім насраць. Навошта мы іх абмяркоўваем? Пагражаў. Давайте даканкрэтызуем тады, каму ён пагражаў? Усіх, каго ён запіша, і гэта будзе ў архівах. Так? Дальше что? Нас записывают, всех КГБ записывают, мы все в архивах. Не, у Вінниці прыйшлі две спадарыні, адна другой сказала, цяпер здымай на відэа, как перадаць гэта добраахвот. Зараз Аковы зноў хуйню кіне, як жа яго раз'ёбваюць, гэта пиздос просто ў гаўніну. Тупо абсіраецца цэлую гадзіну, як еблан. Ёсць такое. Ёсць такое, гэта праўда. Бля, тут нешта нікому няма сімпатыі што да гэтага пытання. Добраахвотніку пашана, але за тое, што добраахвотнік. Ну так. Ну так. Ну, зноў ж такі, трэба разумець, што ў рамках нават добраахвотнікаў існуюць розныя погляды і на свабоду слова, і на пытанне ЛГБТ. Не ўсе вайсковыя хочуць хадзіць просто з ножом па вуліцах і рэзаць ЛГБТшнікаў. Гэта просто не так. І ў значнай ступені з'яўляецца маніпуляцыяй выстаўляць вайсковых менавіта ў такім святле. Бо вайсковыя, як і любая іншая грамадская група, уяўляе сабой вінегрэт просто поглядаў, матывацыяў, бэкграундаў. Адзінае, што аб'ядноўвае гэтых людзей, гэта тое, што яны здольныя за свае погляды змагацца са зброяй у руках. І гэта робіць іх погляды, у прынцыпе, будь-як значнымі. Вось і ўсё. Можна доўга размаўляць, можна доўга спрачацца. Сэнс будзе мець тое, якія погляды будуць у людзей са зброяй у руках. У значнай ступені, вядома, трэба дапамагаць такім людзям не заблытацца. Любы шляхціц, любы палкаводзец, любы князь старажытных часоў, сярэднявечных, напрыклад, меў пры сабе альбо панраду, альбо там кабінет міністраў на больш такіх пазнейшых этапах, пэўны двор, пэўных дарадчыкаў, якія дапамагалі яму праводзіць сваю палітыку. У яго ёсць воля, у яго ёсць сіла, у яго не абавязкова ёсць усе кампетэнцыі для таго, каб у адну асобу кіраваць усёй дзяржавай. Таму яму патрэбныя падапечныя. Я нават ужо не ўзгадваю таго, што ў прынцыпе у нашым выпадку там князь выконваў меншую ролю, чым заходнееўрапейскія манархі, але так, заўсёды пры людзях маёмых, пры людзях з грашыма, са зброяй, з войскам, як у выпадку там якіх-небудзь радзівілаў, існуюць талковыя людзі, якія ім падказваюць, якое рашэнне варта прыняць у той ці іншай сітуацыі. І ў выпадку, напрыклад, калі б людзі, якія зараз ваююць на баку Украіны і заяўляюць сваё жаданне ўдзельнічаць у будаўніцтве нейкай умоўнай Беларусі вольнай, ва ўмовах, калі гэтыя людзі займуць уладу ў Беларусі, павінны з'явіцца людзі, якія будуць ім дапамагаць. Таму што вайсковы чалавек, ён гэта герой, гэта чалавек валявы, гэта чалавек моцны, але не абавязкова чалавек, якога нельга наябаць, напрыклад. Яго можна наябаць. Гэта чалавек, які можа не разбірацца ў пэўным пытанні палітычным. Але праз вось гэты сімбіёз інтэлекту і сілы можна нарабіць моцныя рэформы ў дзяржаве. І задача інтэлектуальнай эліты, у прынцыпе, эліты такой палітычнай, навуковай, складаецца ў тым, каб быць дарадчыкамі, быць
несці вось гэтую ношу інтэлектуальнай не той каб асветы, гэта не асвета ў поўным сэнсе слова, гэта груба кажучы, гэта такая асвета ў пэўных колах, вось, якая дапаможа вайсковым рэалізаваць свае інтарэсы вітальныя, моцныя, потому што гэта людзі вітальныя звычайна, людзі, якія ставяць перад сабой жыццесцвярджальныя сэнсы, хаця зноў ж такі не заўсёды ёсць там пэўная частка добраахвотнікаў, якія пайшлі на вайну толькі для таго, каб памерці. Ёсць і такое. Але тут проста няма сэнсу пра такіх людзей казаць, таму што яны не пойдуць у палітыку. У іх няма такой матывацыі. Текс. Яны яго літаральна оўняць. Так, чым больш ты панікуеш, тым больш хочацца. Хаця я думаў, па-першае, замовіць проста дэбаты цікавыя. Ну, па-першае, гэта мы сёння не паглядзім, я думаю. І ці значыць гэта, што расійскія добраахвотнікі гэта героі, якіх проста наябалі. Расійскія, ты маеш на ўвазе тыя, што пайшлі ваяваць на баку РФ? Ну, з іх пункту гледжання, так. У чым праблема? Людзі, якія з'яўляюцца героямі для нас, для іх, напрыклад, гэта ворагі. І наадварот. Што дзіўнага ў гэтым? У Вроцлаве і ў Варшаве таксама прыходзілі, здымалі на відэо удзельнікаў удзельніц, каб я бачу гэта відэа. Ну і дальше што? Далей, якія дзеянні пайшлі? Слухайце, калі вам здаецца, што жыць, это, ведаеце, вы зараз будзеце казаць, што маніпулюе, для мяне гэта пра хатні гвалт. Калі заб'юць, тады прыходзьце. У мяне іншае пытанне. Я прапаную закончыць на такой добрай ноце. Разе пад аховай паліцыі, вы такія цікавыя людзі, вас аховай паліцыя, вы маеце тут правы, вас ніхто не кранае. Ну, в чым пытанне? Калі вы ходзіце на празе, калі вы сыходзіце з прайда? Калі заходзіш, таму можна пагражаць? Паліцыя таксама аховае, калі вы сыходзіце з прайда. Таму можна пагражаць? Слухайце, мы що зараз дасловна будзем Ну, гэта, дарэчы, ён зараз пачаў выкручваць на нейкую адэкватную такую плашчыню дыскусію, таму што пачалася хуйня пра пагрозы. Пагрозы – гэта частка свабоды слова. Калі вы адчуваеце, што вам хтосьці пагражае, вось фізычна, вы можаце пайсці ў паліцыю. І паліцыя, функцыя паліцыі складаецца ў тым, каб захоўваць бяспеку грамадзянаў. Я ўжо не кажу, што в нармальных краінах ёсць, грамадзянская зброя на гэты выпадак. Такія самыя людзі, дарэчы, цікава, пастаянна абмяркоўваюцца пытанні там хатняга гвалту, пытанне гвалту сексуальнага на вуліцах. І ніхто з гэтых жынкіняў ніколі не выступае за дазвол насіць зброю. Зброя абсолютно насраць, наколькі мускулісты і вялікі мужик перад вами стаіць. Яго можна застрэліць просто нахуй, і ён не будзе вам пагражаць. Разумееце? Жанчыны – гэта першая група насельніцтва, якая насамрэч павінна выступаць за дазвол да зброі. І гэта ў іхніх інтарэсах. Таму што фізычна жанчыны слабейшыя за мужчынаў у сярэднім. Гэта проста факт. І таму, каб ураўняць шансы, трэба дазволіць насіць зброю. Зброі насраць на фізычную сілу. Ну, дарэчы, калі чалавек не хоча жыць і таму ідзе ваяваць, замест таго, каб проста застрэліцца з думкамі па тыпу «хоць прынясу карысць», мажліва, гэта лепшая опцыя, на мою думку. Так, проста ў кантэксце размовы пра палітыку гэта не мае значэння. Я так казаў пра тое, што вайсковыя могуць памыляцца ў пэўных пытаннях, і задача дарадцаў з'яўляецца менавіта у тым, каб ім дапамагаць зарыентавацца і абараніць ад наёбу. А тое, што гэтыя людзі, яны героі, і на гэтых людзях трымаецца фронт, трымаецца існаванне дзяржавы, я пра гэта сказаў і ў самым пачатку свайго спічу. Але ў краінах з лёгкім досягам да вогнепальнай зброі яна ёсць у абодвух бакоў з большай мажлівасцю. І
Ну так. Ну, шансы-то роўныя атрымліваюцца. Больш за тое, у гэтым выпадку нашмат менш людзей захоча правакаваць агрэсію, ведаючы, што іншая асоба можа несці зброю. Ветлівае грамадства – гэта ўзброенае грамадства. Можна пагражаць ці не? Калі ёсць тут паліцыя, то таму можна пагражаць? Сяржук. Где погроза была конкретно, что я приду, побью, я забью? Где была Хорошо, конкретная я погроза? прапаную перайсці да нечага светлага. Я шчыра я хочу хочу спытаць, у прыйсці. што вы верыце? Да нечага светлага. Да Святланы Ціханаўскай. Давайте я кока-колы сабе налью зараз. Я б з табой згадзіўся, але колькасць забойстваў кажа інакш у тых жа ЗША. Ну, ёсць пэўныя экстэрналіі прыняцця такіх законаў. Ну і пытанне ў тваіх прыярытэтах. Затое ў ЗША ёсць свабода слова. У ЗША ёсць сапраўдная дэцэнтралізацыя, самакіраванне, свабода асацыяцыі. Еўропа проста не ведае, што гэта такое ўсё. Яна намагаецца там гуляцца з гэтымі паняццямі, там свабода слова, дэмакратыя, самакіраванне. Па сутнасці, Еўропа заўсёды была, калі мы кажам пра заходнюю Еўропу, заходняя Еўропа заўсёды была вельмі аўтарытарная, вельмі такая вертыкальная у сваёй арганізацыі, і словы тыпу свабода, там нейкая свабода веравызнання, што гэта такое, блядь, насраць нам. Тое ж самае перакладаецца сёння, калі там ва ўладзе знаходзяцца не левакі хрысціяне, а левакі сацыялісты проста. Тая ж самая аўтарытарная хуйня. А ўсходняя Еўропа мае з гэтым праблемы, тая ж Польшча, напрыклад, у Польшчы зброі на асобу нават менш, чым у Беларусі. Але праблема ў тым, што Польшча сённяшняя, яна проста з'яўляецца часткай праекту нямецкага. А Нямецчына – гэта заходняя Еўропа. Вось калі б існаваў пэўны ўсходні еўрапейскі клястар аб'яднаных дзяржаваў – Польшча, Чэхія, Украіна, Беларусь, балтыйскія краіны. Я лічу, што для іх было б нашмат больш натуральна прасоўваць менавіта каштоўнасці свабоды, таму што гэта так было гістарычна. Рэч Паспалітая – гэта прыклад, на які трэба арыентавацца ў пытаннях свабоды. Там яе было дахуя. Мабыць, нават занадта дахуя. Я за зброю, калі што. Дарэчы, у Польшчы не вельмі цяжка выробіць дазвол на зброю. Не, у Польшчы досыць складана яго выробіць, там трэба і заплаціць, і хуй ты яе потым ужыеш у гэтую зброю. Я табе раю пачытаць партал, як ён называецца, зараз, секунду. Называецца tribune.org.pl, партал, які раней вёў, зараз ужо, здаецца, неактуальны, Анджэй Турчын. І ў яго тут вельмі шмат артыкулаў пра тое, як працуе заканадаўства па зброі ў Польшчы, як працуе вось набыццё гэтага права да валодання зброяй, якія тут рэформы прапануюцца для таго, каб увесці іх у дзеянне. Тут вельмі шмат і палітычны таксама ёсць блок, але наколькі я ведаю, ўжо не зусім актуальна ў сэнсе таго, што няма новых артыкулаў, але інфы тут дастаткова шмат. І да таго, як яе можна выкарыстоўваць, і ўсе нюансы. Я раю вельмі. Анджэй Турчын – гэта юрыст па адукацыі, ён вось такім пытаннем займаецца. Людзі проста не робяць чамусьці. Вось зноў ж такі, прапаганда еўразвязу працуе так, што людзям убіваецца ў галовы, што мы жывем у канцы гісторыі, што войны скончыліся, што дзяржава, калі яна дэмакратычна абраная, то яна
калі твае прадстаўнікі дэмакратычна абраныя, то яны не могуць несці табе пагрозы. Ну, гэта просто лухта. То бок палякам, сапраўдным польскім патрыётам трэба думаць аб тым, каб арганізоўваць сваю думку, сваю незалежную думку геапалітычную, ствараць сваю экспансію на тэрыторыі Чэхіі, Украіны, Беларусі, краінаў Балты, там якой-небудзь Славаччыны, каб ствараць усходнееўрапейскі саюз на сваіх каштоўнасцях, а не на каштоўнасцях Нямецчыны і Францыі. Табах аднойчы сказаў, што Польшча ў сэнсе РП была Амерыкай да Амерыкі. У пэўнай ступені не зусім так, таму што ўсё ж такі трэба разумець, што Рэч Паспалітая гэта монархія, і канстытуцыя, напрыклад, якую прынялі пад канец яе існавання, яна была такая досыць... Яна была не прагрэсіўная у благім сэнсе. То бок там адмовіліся ад нармальнай зямельнай рэформы, там узмацнілі ролю монарха, да чаго я, напрыклад, стаўлюся добра, але адначасова з тым былі пэўныя абмежаванні самакіравання, там хуйня. Я зараз уже не ўзгадаю канкрэтныя моманты, якія мне не падабаліся ў той канстытуцыі. Асноўнае, што я памятаю, гэта адсутнасць нармальнай зямельнай рэформы, адсутнасць стварэння нармальнай сярэдняй клясы, як гэта было ў Злучаных Штатах, калі па сутнасці гэта была краіна, створаная каланізатарамі, якія прыходзілі, ухвалялі там зямлю, стваралі свае гаспадаркі, зараблялі грошы, гандлявалі без прывязкі да нейкіх там паноў. То бок у Рэчы Паспалітай у поўным сэнсе не было рабства, таму што сяляне былі прывязаныя да зямлі, а зямлёй валодаў той ці іншы там гаспадар, шляхціш. Але гэта сістэма не тое, каб вельмі эфектыўная, асабліва ў тых умовах, калі супраць цябе змагаюцца велізарнейшыя імперыі таго часу, калі супраць цябе змагаецца аўстрыйская імперыя, пруская, расейская, нашмат больш сэнсу мае стварыць сярэднюю клясу, якая будзе мець свой інтарэс на той зямлі, на якой яна знаходзіцца, інтарэс, які будзе прымушаць яе бараніць сваю тэрыторыю, інтарэс, які будзе прымушаць, які будзе па сутнасці адбывацца у незалежнасці нават ад цэнтральнага нейкага апарату, і пры гэтым так хаатычна ў пэўным сэнсе. То бок у Рэчы Паспалітай гэта працавала так, што пэўныя заможныя магнаты мелі свае прыватныя арміі. І гэтыя арміі былі настолькі вялікімі, што па сутнасці яны маглі круціць дзяржаву як хацелі. І гэта дзейнічала на раздрай. Але калі б усё насельніцтва было ўзброенае, то не было б настолькі моцнага падзелу, не было настолькі моцнай палярызацыі, і па сутнасці гэта б проста прывяло да таго, што ў нас уся дзяржава гэта вялікая армія адна, якая там лякальна можа адрознівацца, там інтарэсы розных людзей канкуруюць, але на ўзроўні дзяржавы ў нас ахуіцельна велізарная армія, у якой яшчэ і кожны зматываваны на абарону сваёй айчызны. Гэта проста больш сэнсоўная рэформа. Але што тычыцца свабодаў, так, магдыбургскае права, самакіраванне, валоданне зброяй, шляхецкія вольнасці, развіццё культуры, рэлігійная свабода. Да сённяшняга дня, па сутнасці, беларусы з'яўляюцца лютымі паганцамі. Ніякага хрысціянства на тэрыторыі ВКЛ асабліва не распаўсюдзілася. Там, у гарадах, вядома, але большасць насельніцтва вызнавала свае ўласныя вераванні. Прытым існавалі там розныя галіны хрысціянства, так, яны, вядома, канфліктавалі, але розныя канфесіі канфліктуюць у любой дзяржаве. Асабліва на той перыяд гэта фактычна палітыка, палітычныя партыі.
калі мы параўноўваем з сённяшнім часам. Тады ролю палітычных партый фактычна гралі канфесіі. Іх было вельмі шмат на нашай тэрыторыі. Гэта былі і хрысціяне, там, уніяты, каталікі, гэта былі і пратэстанты, гэта былі і габрэі велізарнай колькасці, хаця іх таксама там прыціснялі досыць сур'ёзна, як і ва ўсёй Еўропе, але не настолькі, як, напрыклад, на захадзе. І мусульмане, і хуй ведае хто яшчэ, проста дахуя. Так, это была свобода. Праблема была ў Ліберум Вета у тым, што была вельмі маленькая роля князя, а потым караля. Я лічу, што не трэба было абіраць караля альбо князя на соймах. Трэба было проста зрабіць спадчыннасць, перадачу да старшога сына. Гэта нашмат больш узмацніла б дзяржаву і ўстрымала б яе ад усялякіх прагненняў далучыцца да сваіх суседзяў. Можаш пагуліць, калі цікава, асабліва дазвол на калекцыянерскую зброю. Ну, калі мы параўноўваем з Нямецчынай, то окей, але заканадаўства Польшчы, оно вельмі зарэгуляванае. Паслухай, напрыклад, тое, які мае досвед Славомір Мэнсон з атрыманнем дазволу да зброі. Ён ёй гандлюе, але не можа ёй карыстацца. Яму не далі гэтага дазволу. Пастухай, якія прыйшлося прайсці працэдуры каролю Наўроцкаму. Чалавеку фактычна прыйшлося даводзіць небяспеку, якую ён адчуваў з боку расійскай дзяржавы, каб атрымаць дазвол на захоўванне зброі. Гэта пиздец. Не трэба нічога даводзіць нікому, трэба проста прыйсці ў краму і купіць, блядь, сабе нахуй 10 аўтаматаў. Вось это я разумею. Ну, вядома, што гэта не Тэхас, але калі параўнаць той жа РБ, дзе нават нож з сабой нельга насіць, гэта моцная розніца. Ну так, ну нож, дарэчы, нельга і ў якой-небудзь Великабрытаніі насіць. Гэта праўда. У Польшчы нажы дазволеныя. Я гэта таксама гугліў калісьці. І нават ствол з сабой можна скрытна насіць. Ой, адзінае абмежаванне, трэба асобна насіць ствол ад магазына ў розных кішэнях. Это не зусім так працуе, але ладно, я не юрыст. Не, ну копіум жа прапаганства. Блядь, копіум гэта лічыць, што Беларусь гэта хрысціянская краіна. Краіна, у якой людзі ходзяць на Пасху кулічы, блядь, свяціць у царкву. Ты што? Алё, блядь. Я вырас у такой звычайнай беларускай сям'і. Ты прыходзіш на могілкі і пачынаеш есці, блядь, салаты, нахуй, і сялёдку ёбаную. Паліваюць алкаголем труны, прыносяць цукеркі, прыносяць яйкі. Фактычна гэта ідалапаклонніцтва. Кажуць яшчэ, калі выпіваюць, прыхадзі да нас піць. Я не ведаю, мабыць, ты з нейкай хрысціянскай сям'і паходзіш. Я паходжу са звычайнай беларускай сям'і, якая паходзіць з вёскі. Там асновай рэлігійнага жыцця з'яўляецца вось гэта. Калі памерлага вязуць на могілкі, там пасыпаюць усю дарогу елавымі вось гэтымі галінкамі. Это хрысціянская традыцыя нейкая хуйцельная, ці што? Увогуле, наколькі памятаю, шмат інфы пра Перуна, якую мы маем, паходзіць з беларускіх земляў. Ну, сэнс жа не ў тым, каб памятаць там перуноў нейкіх, пердуноў. Просто дастаткова паглядзець на рытуалы і на каштоўнасці, якія захоўваюць беларусы. Беларусы — гэта ніхуя не хрысціяне. Добра яшчэ, калі ходзіць у царкву, ну так. Не, ну царква сама па сабе — гэта паганскі інстытут. Не, ну гэта асобныя традыцыі, якія захаваліся ў праваслаўі, не толькі ў РБ, дарэчы. Што значыць захаваліся ў праваслаўі? Ты калі прыйдзеш і свайму папу ў царкве пачнеш распавядаць, якой хуйнёй ты займаешься на могілках, ён табе скажа, што гэта ніхуя не па-праваслаўнаму.
Гэта не по праваслаўнаму, гэта не захавалася ў праваслаўі, гэта просто людзі, якія звыклі называць сябе праваслаўнымі, хуярыць, блядь, люты паганізм у сваім штодзённым жыцці. Это паганцы. Выбачаюся, мне трэба адысці пассаць. Так, але калі гэтых людзей на размову вывесці, то там будзе чысцейшая хрысціянская шыза пра Езуса і ды пакутніцтва. А насамрэч такая хуйня будзе ў асноўным сярод так званай інтэлігенцыі, якая проста даходзіць да Езуса праз салковую беларускую адукацыю. То бок это альбо просто сацыялісты, для якіх пакутніцтва з'яўляецца такой жа самай каштоўнасцю, як і для хрысціянаў, толькі яны гэта па-іншаму фармулююць, альбо мы маем дачыненне з хрысціянамі, якія насуперак сацыялістычнаму выхаванню вырашылі зрабіцца хрысціянамі, таму што яны думалі, што гэта антысацыялізм. Таму што, ведаеце, з пункту гледжання хрысціянаў, сацыялісты маюць добрыя каштоўнасці, але яны іх маюць толькі экспліцытна, яны іх толькі выказваюць, а патаемна хочуць нарабіць шкоды. Вось. А хрысціяне, яны шчырыя, яны хочуць рэалізаваць менавіта хрысціянскія каштоўнасці. Вось. Яны лічаць, што сацыялісты — гэта людзі паганскага такога мыслення, якія выказваюць ідэі пра ўсеагульную роўнасць, пра тое, што няма ні эліна, ані іўдэя, толькі для таго, каб уладу атрымаць, а потым пачынаюць будаваць сваё паганства сатанінскае. Вось. Таму, як бы, так, сярод інтэлігенцыі шмат такой хуйні. Усё ж такі Беларусі — гэта краіна з вельмі шматлікімі траўмамі савецкага часу. Гэта нават, гэта хрысціянства ў той жа ступені, у якой камунізм — гэта хрысціянскі ўплыў. Так, табе будуць распавядаць пра ахвярніцтва, таму што беларусы ніякай іншай парадыгмы не ведалі ўжо вельмі-вельмі даўно. Прычым на дзяржаўным узроўні, таталітарным, пачынаючы ад цаўку і вось па сённяшні дзень. Дзеля чаго гэта ўсё? А ведаеце, што я веру? Я веру ў каханне, шчыра. Я лічу, што каханне і любоў, гэта розныя рэчы на шчасце беларускай мове. Я лічу, што... Это пиздец. Я калі глядзеў гэта ў першы раз, у мяне проста ебало палопалася ад крынжу. Гэта тое, дзеля чаго варта жыць, і я лічу, што гэта тое, пра што варта казаць. І я кажу, калі беру БЧБ сцяг на прайд, пра тое, што я кахаю сваю жонку, кахаю сваю сям'ю, пра тое, што я кахаю сваю радзіму і свой народ. В 2017 году, альбо 2018, хутчэй всего 2018, вы глядзіце, як яна задаволена, аблізвае свае вусны. Ебать, я задвинула. Пра каханне. годзе БНР, Павел Белавуз, Крамбас і Бульбай, яны надрукавалі, выпрацавалі пагоню вершніцу. Вершніца была ў даспехах. І была цэлая дылема, таму што мастак, які, я не ведаю, ці спадар гэта жывы на гэты час ці не, ён, які распрацоўваў пагоню як дзяржаўны герб, ён выдвинуў прэтэнзію, што вы не можаце ганьбіць нацыянальны сімбаль. А што яны зрабілі? Яны не разукрасілі весёлкавы вось гэта базанула. колер, яны просто згадала жонку. Перарабілі вершніка на вершніцу. Нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, які зайшлі ў тупік. Пачаліся фрызы зноў, блядь, нічога не змянілася да лепшага. Вось вам і перамены. Хацелі перамену, вось вам яны, блядь. Ако вы гатовы 2 еўра, на будучыню замоўлю на пробу, першая чарга, калі зацікавіць, працягнем. Окей. Зараз. Дадам. О, охуенно. Ебать. Блять, видос на 2 гадзіны. Окей, ты атрымліваецца замовіў колькі?
20 хвілінаў. Вось, ну окей. Працягваем. У сэнсе кахаю жонку, ці ў старым відосе яна не казала, што ў яе дзеці ёсць. У яе ёсць дзеці ад мінулага мужа. 2 дзіцяці, так. Я гэта пазітыўна Максим Базуцкі. ўспрыняў, таму што гэта папулярызацыя. Але ж Павел Белавус хадзіў з мастаком, выбачаўся, дамаўляўся. Вось, вам прыклад таго, што нават мінімальныя змены Но вы гэта ўспрынялі пазітыўна, а Бо вежа Ларусь. ЛГБТК не Ну, пазітыўна. мастак, які гэта выпрацаваў, не Мы кажам пра вас, вы толькі што сказалі, я гэта ўспрыняў пазітыўна, таму што гэта пашырэнне. Чаму гэта пашырэнне? Вершніца, якая, дарэчы, у 20-м годзе была, я нават сама яе друкавала. А ЛГБТК гэта не пашырэнне. Я ўжо все патлумачыў, па некалькі разоў адказаў на ваши Окей, у пытанні. меня еще есть Бля, як мне шкода дзяцей. Ну, прынамсі іх ніхто не будзе трахаць, хаця... Не, ну, ёсць спосабы. пытанне да таго, вось, што мы ўжо абмяркоўвалі, так, спадар Сяржук, вось вы гаворыце, што не супраць прадстаўнікоў ЛГБТК+, вы... Я шмат каго ведаю, я як вы- да людзей нармальна стаўлюся, таму што мяне не цікавіць ваша... Галоўнае, не Да, высоўвайцеся. Мне не цікавіць ваша пізда, ваша вонючая, смоляністая, блядь, алейная пёздачка. Мяне не цікавіць ваша похва. Я зацікаўлены толькі ў анале, толькі ў шакаладным воке. Давастаемся, галоўнае. Мне толькі гэта цікавіць. Не кажаце, што вы Могла А б вы мне тут пра нейкія ЛГБТ. цікавіць ваша арыентацыя толькі в той момент, калі б да вас у меня была нейкая сімпатыя. Ну, у меня няма сімпатыі, мне не цікава, якая у вас арыентацыя. не эфіру. Мы з вами размаўлялі, і вы я павінна гэта была сказаць, так, вось тое, што вы папярэдзілі, што окей, дыскусія, але я адразу кажу, што я не супраць. Добра. Але ці разумееце вы, што цяпер у Беларусі ўлада выкарыстоўвае тэму традыцыйных каштоўнасцях як інструмент рэпрэсій. І ўвогуле, ці можна сёння весці нейкую нейтральную дыскусію, калі дзяржава фактычна вядзе прапагандысцкую кампанію супраць ЛГБТК+ людзей, калі у Беларусі быў забіт хлопец, які быў геем, так, і калі ідзе ўвесь час прапаганда, што калі ты гей, калі ты лесбіянка і гэтак далей, вось, то гэта ўсё. Як вы лічыце? Дзяржава... Вось тут, на гэтым моманце, можно было схапіць яе за задницу, просто усяк взять и разорвать вот так на кавалки, блядь, на две половы. О, блядь! И говно выливается просто на подлогу. Можно было взять тут придушить нахуй. Потому что, блядь, пытание поставлено так, что ці разумееце вы, што дзяржава выкарыстоўвае гэта як прапаганду, то бок у самое пытанне закладзеная тэза, што беларуская дзяржава прасоўвае традыцыйныя сямейныя каштоўнасці і выкарыстоўвае гэта як элемент у тым ліку сваёй там прапаганды супраць ЛГБТ. Трэба было просто ўзяць яе за задніцу і блядь, выкінуць у акно, таму што, блядь, схапіўшы на гэтай маніпуляцыі можна было просто ўсіх адразу раз'ебаць. Сказаць Беларусь, ён там далей будзе казаць пра гэта трошкі, але ён не засяродзіць на гэтым дастаткова шмат увагі. Беларусь гэта дзяржава антытрадыцыяналісцкая, дзяржава, дзе дазволены аборты, дзяржава, дзе насельніцтва не мае звычкі хадзіць у царкву. Гэта дзяржава, дзе забіваецца нацыянальная мова, нацыянальная культура на карысць нават не рускай, а савецкай. Найчасцей. Гэта дзяржава, у якой вельмі вялікая колькасць разводаў, разрываў шлюбаў. У прынцыпе, няма ніякага сакральнага стаўлення да шлюбаў. Это дзяржава, у якой тыповая вось гэтая савецкая схема, дзе мужик у сям'і выконвае ролю проста прыносіць грошы ў сям'ю, якімі потым распараджаецца жанчына. Тыповая беларуская сям'я так збудаваная. Мужчына не выконвае традыцыйную ролю з пункту гледжання вось гэтых самых традыцыйных каштоўнасцяў.
Что яшчэ, блядь? У арміі цябе трахаюць у задніцу. Што традыцыйнага ёсць у рэжыме Лукашенка? Акрамя таго, што яны проста кажуць пра сябе, што яны за сямейныя каштоўнасці. Адзіная сямейная каштоўнасць, якая ў іх ёсць, гэта каб ты нараджаў як мага больш піздюкоў, і яны іх потым, блядь, забралі ў цябе у садок, у школу, у армію, каб ты імі не займаўся потым. Таму што калі ты іх пачынаеш выхоўваць у традыцыйных каштоўнасцях, ты іх выхаваеш так, што яны пашлюць нахуй дзяржаву і праз гэта сядуць у турму. У Беларусі немагчыма традыцыйнае выхаванне. Трэба было просто, блядь, нахуй, відэльцам, нахуй, у вока, блядь. І ўсё, на гэтым дэбаты былі б скончаныя. На спатканні з Ціханаўскім транссцяг, дарэчы, лунаў гіганцкі, ну ахуенна. Яны адкажуць, што Сталін таксама быў правым дыктатарам. Ну так. Ну, Усаў же сам сказаў, што РФ гэта правая дыктатура. Ахуенна. Скажите мне конкретно на гэтае пытанне, калі ласка. Так я вам конкретно адказваю на гэта, што рэпрэсіі ведуць не толькі супраць ЛГБТК, а супраць беларусаў. Але ў нас сёння тэма іншая. Так, да. Чаму Тэма іншая, гэта не азначае, што ЛГБТК плюс 20, блядь, літараў яшчэ, што гэтая група, яна вылучаецца ў беларускім грамадстве як найбольш рэпрэсаваная, найбольш прыгнечаная. Найбольш прыгнечаная група у Беларусі гэта беларускія беларусы, блядь. Беларусы, якія хочуць выхоўваць сваіх дзяцей па-свойму, якія прытрымліваюцца сваёй уласнай традыцыі рэлігійнай, сямейнай, якія хочуць выкарыстоўваць сваю нацыянальную сімволіку альбо сваю рэлігійную сімволіку, сімволі сонца усялякага кшталту. Это людзі, якія хочуць навучыць сваіх дзяцей страляць, якія хочуць навучыць сваіх дзяцей бараніць сваю сям'ю і сваю краіну. А Беларусь, яна пабудавана так, каб ты, калі ты хочаш бараніць сваю краіну, то ты апыніўся бы ў турме просто, таму што бараніць трэба рашку. Рашку трэба бараніць, а рашка гэта савок. Савок гэта не традыцыяналізм. Я разумею, што у вас, блядь, патрыархальны Сталін ахуительны, які забіў усю правую апазіцыю нават у рамках камуністычнай партыі. Это нікога не хвалюе, я разумею. Так. Ён яшчэ ж і рускі нацыяналіст Сталін-то, блядь. Тыповы рускі, блядь, прыгнятальнік, ёпта. Ну, типу, каго больш рэпрэсавалі, ЛГБТК, ПРВ, ЛГР+, ці нацыкаў? Ну, нацыкаў больш рэпрэсавалі, іх забівалі. Пра іх, дарэчы, ніхто ніколі не кажа, што яны там палізняволеныя нейкія ахуительныя. Ніхто з іхнімі партрэтамі не ходзіць, не маніфестуе. І іх не выпускаюць з турмаў. Зянон Пазняк вельмі трапна заўважыў, што выпускаюць толькі прарасейскіх. Толькі хуёў, у якіх погляды тыповая савецкая дымшыза. Вось як у згаданай там сёння ўжо гэтай Дулінай, блядь, Дугінай. Бачыш на чалавека, адразу бачна, які ў яго погляды. Другая там, блядь, Новодворская, Латыніна, нахуй, і іншая, блядь, салковая этналіберальная пазіцыя. Трэба быць асцярожна ў пытаннях всех гэтай змены. Я пакажу вам падручнік, беларускі падручнік школьны, глядзіце. Бачна, не бачна кашулю, бачыце, бело-чырвона-белая, народны строй, так? Глядзіце, як свядомасць мяняецца дзяцей. І тут сидзіць селянін, зелёна-чырвоныя вопрасы народныя, разумееце? Вельмі асцярожна трэба, чаму? Таму што гэта выклікае вялікую дыскусію, а дыскусія выклікае напружанасць. Калі, я вам сказал, калі б вы як палітычны... Блядь, это выклікае дыскусію, а дыскусія выклікае напружанасць, а напружанасць выклікае напружанасць майго ануса, а напружанасць ануса, яна выклікае гемаррой, у мяне потом какаха лезе з задніцы. Блядь, скажы просто, што на ўзроўні падручнікаў нават прасоўваюцца антытрадыцыйныя каштоўнасці, саўковыя, блядь. рух. Гэта традыцыя толькі ў тым сэнсе, што існавала саўковая традыцыя, якая, блядь, жыла 70 год. А ёсць беларуская традыцыя, яна нашмат старэйшая, блядь. Ставілі свае Традыцыя сапраўдная, каштоўная. патрабаванне. Гэта было б іншае, чым вы просто
А вось Я не мы паспела ёсць. гэта адказаць з Ну. вашага першага самага каментара. Калі на падобныя хуйні пачнуць клікаць цябе, ну калі вы будете глядзець мае стрымы по 500 чалавек, ну тады мабыць і паклічуць. Вы сказалі, Хули не. Толькі яны мне павінны заплаціць, таму што я ў Варшаву бясплатна не паеду. што нічога не робіцца, насамрэч робіцца вельмі шмат, просто калі гэта не цікава, гэта не бачна. ЛГБТК людзі ў Беларусі рабілі шмат, робяць і працягваюць рабіць. У верасні былога года было вельмі Тут можна было б нават нас у кірмаш не запрашаць. Брюм бы прыцядзеў бы абсіраўся сам. Это вялікая просто дабіванне лежачага. хваля рэпрэсіі. ЛГБТК Лежачага паліцэйскага. арганізацыі вывозяць ЛГБТК людзей, які Дык онлайн. Ну онлайн можна, чаму не. Просто яны мяне не запросяць. Яны усава-то ледзь терпяць на сваім еўрарадыё. А калі мяне запросяць, это ж пиздец. Іх зашыніць на наступны дзень. якія трапляюць пад рэпрэсію Беларусі толькі таму, што яны ЛГБТК, нават не таму, што яны выступаюць супраць рэжыму, а просто таму, што яны ЛГБТК. Так же само, як людзей затрымліваюць за тое, што яны беларусы. Нават калі яны не выступаюць супраць рэжыму. Адкрыта прынамсі. Мы робім вельмі шмат, Калі ты хочаш свайму дзіцяці распавесці, што Сталін гэта хуёвы чалавек, і ён потым прыйдзе ў школу і пачне вось распавядаць, што яму ў сям'і там казалі, то любы настаўнік можа напісаць данос, блядь, і дзіцяці забяруць у бацькоў. заўсёды казалі і кажам, што мы хочам і якіх правоў мы хочам, але вы А тут як бы падымаецца праблема таго, што хтосьці хоча трахацца ў задніцу, альбо, не ведаю, у выпадку лесбіек там неяк па-іншаму трахацца, і паказваць і ўсім гэта яшчэ. Ім вось забараняюць гэта паказваць, і іх вось содзяць за гэта. Вот такая у нас праблема. Хуенна. вы гэтага не хочаце бачыць, вы гэтага не ведаеце. Пры тым, што ў Беларусі існуе дахуя геяў, лесбійкаў, якія існуюць нармальна, іх ніхто не чапае. Калі яны не ўдзельнічаюць у нейкіх там ЛГБТ-парадах, маршах, ну, прынамсі, раней так было. Зараз я ўжо не той, каб трымаю руку на пульсе, раней заўсёды было так, што в Беларусі дахуя было і геяў, і лесбійку. Я вам гэта кажу як чалавек, які 3 гады адвучыўся ў беларускім універсітэце. Там гэтай хуйні было дахуя. Сярод знаёмых гэтай хуйні было дахуя, сярод знаёмых дахуя. Усе сябе добра пачувалі, абсалютна. Ну, акрамя таго, што яны звычайна досыць дэпрэсіўныя людзі з пэўнымі праблемамі псіхічнымі. А як бы адрэагавалі гэтыя людзі, калі б быў у Варшаве парад гаўнаедаў, якія б ганарыліся тым, што яны ядзяць кал і ядзяць кал і прынеслі б з сабой БЧБ сцягі? Ну, напэўна, так же сама, яны ж за свабоду слова ўсе, праўда? Сталин придумал тост за русский холодец. Ведаеце, а вы кажаце, што вы нам забараняеце насіць сцяг. Мы тут знаходзімся па міжнароднай аховай. Вось, і пытанне... Я тут знаходжуся паміж двух, блядь, старых кашолак, тушаў нахуй, я вас у рот ебаў. Не ведаю, які статус у вас, у меня гэта дадатковая абарона. Я чытаў уважна пасля, так, чытаў. Так вось, пытанне ў тым, што... Ой, у іх аднолькавы статус, гэта так міла. Мабыць, яны прымуць кідышку ў сваю полигамную сям'ю. На мою крымінальную справу, мой удзел там і там прапісана, там формуліроўка такая, што зараз, знаходзячыся на тэрыторыі Польшы, вы ўжо ў бяспецы. Хаця мы ўсе в небяспецы. А вось мне калі ты ЛГБТшнік, то ты не ў бяспецы зусім. Потому што палякі цябе разарвуць. Бля, я памятаю, наколькі больш трымаліся розныя ЛГБТ-ініцыятывы пасля 20-га, чым умоўна нацыянальныя, нацыяналістычныя. Ну так, саджалі ў першую чаргу нацыяналістаў, саджалі анархістаў такога нацыянальнага толку, то бок, ну, людзей з пэўнымі сапраўднымі прэтэнзіямі да гэтай улады, а не з касметычнымі па тыпу «дайце нам трахацца». Людзі памешаныя на сексе. Вось правільна кажа Януш Корвін-Мікке, што для людзей сапраўды нагодай для палітычнай барацьбы з'яўляецца тое, з кім можна трахацца, а з кім нельга. І нават не зусім гэта з'яўляецца нагодай для палітычнай барацьбы, з'яўляецца пытанне аповеду аб тым, з кім і калі ты трахаешся. Вось гэта просто ахуенна. Это прызнаю, што я
хуёва стаўлюся да людзей, якія і гетэрасексуальныя каштоўнасці, ну не каштоўнасці, якія маюць гетэрасексуальную прыроду і пастаянна пиздяць пра секс, блядь, выкладаюць нюцы. Гэта той же самой катэгорыі людзі. Все ебанутыя, блядь, якія ідуць у палітыку, каб вось займацца экспансіяй сваёй ненасытнай пізды, блядь, альбо сваіх ненасытных чэлісаў. Просто ахуець, блядь. Дарэчы, а што там з рухам? Пастоў не было з Вялікадня. Я не ведаю, я не ў руху. Запытай Ярослава, беларусіяну. А я памешаны на сексе, у мяне яго няма. Агенты пайшлі ў спячку. Не ведаю. Дык было ўжо так, не? Я, блядь, не ведаю пра рух. Я ў руху не быў фактычна, блядь, году эдак з мінулага, блядь, калі я выйшаў з руху. Это быў год 24, мабыць, пасля Новага году. Неяк так. Ну, больш за год. Як ставишся до того, що батька в Білорусь завозить робочих мігрантів з Пакистану, підніме економіку з колін? Чий батько? Твой? Ну, не ведаю. Ну, калі ён заводзіць пакістанскіх дзяцей, каб мы іх трахалі, то, ў прынцыпе, добра. Потым, як нейкія івенты пачнуцца, дык адразу абудзяцца. Ну, мабыць, і абудзяцца. Там, блядь, 2,5 чалавекі. Тыпу, якая розніца? Позначу, что я представник ЛГБТК, коли я помиляюсь в литерах, выбачайте меня, то я под небезпекой знаходжуся весь час. Чому така розниця? Я активіст, який має кримінальну справу, політичну активність, я тут не безпеці, а ЛГБТ... Ну, ЛГБТ. Табе скажуть, що тому що держава беларуска, яна репресує ЛГБТК+, а ти, блядь, звичайний націоналіст, на тебе усім похуй. Было б заябісь, калі б было пэўнае кола людзей, якія б сустракаліся проста каб патусіць, а не толькі на мітынгі ды акцыі, на маю думку. Да, блядь, у кожным еўрапейскім месце такое ёсць. Мне асабіста не цікава ў такіх рэчах удзельнічаць, але я так разумею, вы паміж сабой тут пиздзіце, я не буду устраваць. Маты твоя москаль. Маргінэс, ты тыпу афіцыйна выйшаў з руху, а чаму? Афіцыйна выйшаў? Что значит, ну я не подписывал ніякія паперы, каб у яго ўваходзіць і таксама каб сыходзіць. Я сышоў, таму што гэта давно было, блядь, по-моему, з самых першых стрымоў распавядаў пра тое, што я не з'яўляюся чальцом руху. Я нават не зусім ім спачуваю. Ведаеце, ёсць такая катэгорыя. Не чалец партыі, але спачуваю. Я не зусім спачуваю, таму што нягледзячы на тое, што, блядь, телефон зараз адключыцца. Нягледзячы на тое, што яны часамі займаюцца добрай працай карыснай, напрыклад, прыбіраюць беларускія могілкі на святы нацыянальныя, збіраюць часамі грошы, сродкі на вайсковыя адзінкі ва ўкраіне. Але акрамя гэтага мне складана ўзгадаць якую-кольвіш іншую карысную дзейнасць руху. І на ўзроўні ідэалагічным, на ўзроўні кадравай палітыкі я вельмі не згодны з гэтай арганізацыяй. Туды, на мой погляд, прымаюць каго папала і пры гэтым не сочаць за будь-якой дысцыплінай ідэйнай унутры арганізацыі. Де Коля Лукашенко? У спальным пакоі тваёй маці. Наадварот. Ну, я хочу азначыць, я не маю ніякіх канфліктаў з рухам. Я просто... Гэта не мой нейбархуд. Не моя супольнасць. Я не нацыяналіст. Я нават не хочу займацца палітычным актывізмам больш. Таму што гэта ўсё крынжа. Мне не цікава.
Ну слухай, беларусам, асабліва гатовым на нейкія рэальныя дзеянні трэба трымацца разам. Не, якія рэальныя дзеянні? Я не хочу займацца ніякімі рэальнымі дзеяннямі. Якія рэальныя дзеянні? Беларусь будзе БССР яшчэ вельмі доўга, а потым яе далучаць да рашкі. Якія рэальныя дзеянні? Бэшкетнік. Я не ведаю, што такое бэшкетнік. Піцы хочаш? Ну, калі ты мне купіш піцу? Чаму не? Ці гэта метафора на пиздёнку у нас ты базар? Ну, тады тым больш. Я заговорился. Вы не говорите. То бок Мой канал не апозіцыйны, я не апозіцыянер, я не палітык, у мяне няма палітычных амбіцыяў. Я цікаўлюся нейрабіялогіяй, гэта моя сцезя. Я хочу займацца навуковымі пытаннямі, я хочу рабіць лекцыі у рамках свайго вольнага часу, там па-за лекцыямі, па-за заняткаў нейрабіялогіі, я хочу абмяркоўваць палітыку. Так, мой канал палітызаваны, але ён не палітычны. Я выказваю свае ідэі палітычныя, свае меркаванні і не збіраюся рабіць з гэтага нейкі рух, арганізацыю, блядь. Адзінае, што мяне цікавіць, гэта сабраць людзей, якія думаюць падобна да мяне, з якімі я мыслю аднолькава, грубо кажучы. Ну, не зусім аднолькава, просто падобным чынам. Стварыць нейкую супольнасць, пэўную такую, мабыць, нават субкультуру беларускую, стрымерскую. Мяне не цікавіць хуйня пра пазіцыю, пра барацьбу. Я гэтым усім не зацікаўлены. Я ўжо прайшоў усе этапы. Калі мне было цікава займацца грамадзянскай дзейнасцю, калі мне было цікава спатыкацца з беларусамі офлайн, блядь, гэта ўсё просто... Я не ведаю, як вам сказаць. Ты заўсёды, калі ўваходзіш у такія асяроддзі, па-першае, адразу ты разумееш, што ты з'яўляешся чужым для гэтых людзей, таму што там людзі часта спатыкаюцца, блядь, ужо доўгія дзесяцігоддзі, усе адзін аднаго ведаюць, і не тое, как вельмі ахвоча прымаюць новых персонажаў. Па-другое, ты, прыходзячы ў такую суполку, ніколі не будзеш знаходзіцца на аўтарытэтнай пазіцыі. Калі ты будзеш выказваць якія-небудзь пра пазнякоўскія тэйкі, цябе будуць абсіраць, таму што гэта не прынята, таму што ўсе вераць у 20-й год да сих пор, таму што інфантылізацыя беларускай нацыі дасягла свайго... Я нават не ведаю. Я боюся сказаць, што гэта пік інфантылізацыі, таму што заўсёды можна больш. Вось хтосьці там мог угараць з ружовых, якія пісалі сваю хуйню ў Твіттер на працягу 5 год. Цяпер выйшаў Ціхановскі, і гэтыя ружовыя створаць зараз свой палітычны рух. Пачнецца новы 20-й год. Мне не цікава тое, што шансаў там перамагчы не было. Рады за яго. А можа, заўтра рашка падне чыста тэарэтычна. Ну, а мабыць, зараз мне ў задніцу ў свой рог уставіць адзінарог і панясе мяне з гэтага стрыму на вуліцу. Все можа здарыцца. Мабыць, у мяне інсульт зараз адбудзецца, альбо інфаркт. Я больш ніколі не змагу весці сваю інтэрнэт-дзейнасць. Розная хуйня здараецца ў жыцці. Я ж таксама не пра палітыкаў, мне насраць на гэта. Шо, нібыта, мы нібата ў розных рухах былі. Нібыта. А што я там пра рух казаў? Я ж не ведаю, на якім моманце я залагаў. Вчылась зі мною беларуска в універе, навіть вивчила укр, як почалась війна, в страху з'їбалась до Білорусі. А потім 9 травня вітала з Днем Победи. Ну, коротше, універ вона не закінчила. Охуєнно. Ну, прикладно такі ж білоруси зараз у Польщі вчаться. В основному. Я тому, поживши год з белорусами в інтернаті, вирішив, що лепей буду жити з українцем. Вот. Так, ну дык лепей, можа, каб ужо база нейкая была для гэтай адносткі. Ну, мабыць, і лепей. Просто, зноў ж такі, польскія ўлады не тое, каб дазваляюць такое ствараць. А яшчэ патрэбныя людзі з грашыма, якія будуць гэта ўсё аплочваць.
Ось, іначай прыйдзецца трымацца на нейкіх крынжовых грантах, якія ў любы момант у цябе могуць забраць. Вот такая хуйня. Можна по фенотипу відрізнити слов'ян. Ну, славяне гэта моўная група, гэта ж не катэгорыя ў папуляцыйнай генетыцы нават. Ну, калі ты паглядзіш на славянаў там у Польшчы і якой-небудзь поўдні Украіны, то ты знойдзеш дохуя фенотипічных адрозненняў, таму што паўднёвыя украінцы, блядь, асабліва украінкі, якія сюды прыязджаюць у Польшчу, выглядаюць звычайна проста як арабкі. Ну добра, не арабкі, а гэта, блядь, рамалы. Пра аматараў 2020 году гэта мяне здзівіла, я зусім не такіх хлопцаў там сустрэў. Не, гэта ж я казаў не пра рух, а пра, у прынцыпе, дыаспору так званую. Рух это просто, ну, нелічная арганізацыя, вельмі такая ласкутная, з людзьмі вельмі розных і не спалучальных поглядаў, без дысцыпліны арганізацыйнай. Ціхановскі, сука, было б цікава. Што было б цікава? Маргінес, я згодны пра складанасці далучыцца да рухаў, да арганізацыі, ты літаральна спрабуеш уклініцца ва ўтульную супалку старых сяброў і на цябе глядзяць як на глэка. Ну так, это працуе не толькі з рухамі, гэта ў любой дыяспоры так. На жаль. І гэта часта яшчэ спалучаецца з тым, што гэта група людзей, якія разам піліць гранты, і ім не вельмі хочацца новых людзей. Разбірацца, блядь, не экспрачацца з навічкамі. Пашлі на нахуй. Мажлівасць развалу рашкі нашмат больш, чым таго, што табе ў дупу садзяць рог. Да хуй ведае. Па-мойму, не вельмі. Нават калі рашка будзе развальвацца, я не той чалавек, які пабяжыць на амбразуру кідацца. Хачу, каб вы зразумелі. Я не настолькі смелы чалавек. Я лічу, што тут нават справа не ў смеласці. Я лічу, што кожны чалавек павінен займацца тым, што яго атрымліваецца. Я не вайсковы. І ў мяне ніколі не было жаданняў зрабіцца вайсковым. Адзінае, што я магу выканаць, гэта свой грамадзянскі доўг у якасці таго, што я буду бараніць сваю прыватную ўласнасць са зброяй у руках. Ось. А ехаць у Беларусь, маючы добрае жыццё, адукацыю, працу ў Польшчы, кантакты, кідаць гэта ўсё дзеля таго, каб паехаць быць пізджаным у Рэспубліку Беларусь, у мяне ніякага жадання не ўзнікае. Ну гэта правда, так, это паміж сабой. Беларусы ў Польшчы глядзяць слова пацана. Лам іх мала. Гэта ж сарафанным радыё распаўсюджваецца зноў ж такі, як у любой супольнасці. Хуткасць прыросту у геаметрычнай прагрэсіі расце, змагар detected. Я ўжо не разумею, што вы пішаце. Давайте вернемся, мабыць, да дэбатаў. Не трэба мяне ўспрымаць як нейкага ахуіцельнага змагара з сістэмы. Я звычайны стрымер. Моя справа стрыміць. Моя справа рабіць цікавы контент, якога вельмі мала на беларускай мове. А я хочу рабіць цікавы контент, які будзе цікава глядзець. Стрымы, якія будуць глядзець людзі. Больш, чым 2 чалавекі. Вось. Мне цікава быць вядомым у інтэрнэце. Мне цікава будаваць сваю медыйку. Мне не цікава займацца палітыкай. Не цікава лезці на амбразуру. Я не палітычны актывіст. Я ЛГБТК ў небяспецы, а вы ў бяспецы. Так, згодна дэцызіям гэта выходзіць так. Дар Сяржуку, ўсё ж такі мне адкажыце на пытанне. Давайте. Пытанне, вось адкажыце. Што там было пра краіну? Я ЛГБТК ў небяспецы, а вы ў бяспецы. Так, згодна дэцызіям гэта выходзіць так. Дар Сяржуку, ўсё ж такі.
Что это за комментарий, блядь? Ну уж таки уёбыш, блядь. Молчать нахуй. Кем мне адкажыце на пытанне. Давайте. Пытанне Я ж сказал бы Гена з БДК, ты не националист. Я открыто заўсёды кажу, что я не националист. Прывітанне, блядь. вось адкажыце так ці не, так? Вось без у нас няма часу зараз, да? Я не то, что... Блядь, я не иронично не националист. Я не националист, ни ў якім сэнсе гэтага слова. Я не националист. Кропка. Я монархист, блядь. Я за аристократычную республику. Я за шляхецкую демократию. Что не ясно-то, блядь? Чаму вы ўсю хуйню хочаце назвать национализмом? Усё загадзіць этим говном сраным, блядь. Тупым говном тупого говна. Дык не, ў разуменні Гены нацыяналіст гэта не тое ж самае, што ў слоўніку напісана. І што? Калі нацыяналіст у разуменні Гены гэта ваяр, ну я відавочна не нацыяналіст. Яшчэ больш відавочна, чым калі я кажу гэта ўслых. Вось разумееце вы, што зараз у Беларусі Я пойду на вайну альбо ебашыцца з ментамі, мяне заябошыць за адзін дзень і ўсё, стрымоў не будзе. Не будзе цікавага контенту, не будзе унікальнага неўрабіялагічнага контенту по-беларуску, якога не існуе. Не будзе стрымоў, не будзе прагляду відэа, не будзе збору конфаў. А дзеля чаго? Просто каб больш ахвяраў як бы было, каб потым іх аплакваць ці што? Зноў хрысціянства з нас лезь. ўлада выкарыстоўвае тэму традыцыйных каштоўнасцях як інструмент рэпрэсій. А можна сказаць, што ты некаторым нацыяналістам спачуваеш? Я спачуваю некаторым людзям, якія называюць сябе нацыяналістамі. Просто не тое, каб я іх лічыў нацыяналістамі. Нацыяналіст для мяне гэта, ну, не тое, каб нейкая ганарлівы нейкі статус, тытул. Я спачуваю вайсковым, якія вельмі часта называюць сябе нацыяналістамі. Я спачуваю людзям, патрыётам сваёй краіны, якія называюць сябе нацыяналістамі, які-небудзь севярынец там. Зянон Пазняк часамі называе сябе нацыяналістам. Не тое, каб прама, потому што нават калі паглядзець КХП, БНФ, кансерватыўна-хрысціянская партыя, Беларускі народны фронт. Пры нацыяналізм ніхуя. Але, ну, допустим, што Зянон Пазняк нацыяналіст. Таксама яму спачуваю. Няма праблемы. А ёсць жа правыя, а ёсць нацыяналісты. Ну так, я правы. Тебе будуць оплакувати. Ну так, вельмі мне ад гэтага лягчэй становіцца. Правыя гэта проста мода. Ну гэта з пункту гледжання Гены. З майго пункту гледжання ёсць правыя, ёсць левыя. Нацыяналісты, яны левыя. Вось. Гэта не значыць, што ўсе людзі, якія называюць сябе нацыяналістамі, левыя. Так? Я б хутчэй сказаў, што нацыяналізм гэта мода, таму што зараз падыдзеш да любога прадстаўніка ЛГБТК+, запытаеш, якія ў яго палітычныя погляды, ён табе скажа, што ён нацыяналіст, таму што ён па-беларуску размаўляе. Гэта мода. А правыя погляды гэта досыць рэдкая такая справа. Слухай, ну калі ўсе будуць за сваю дупу трасціся, то нас проста будуць ябаць толпой. Гэта ж так працуе. Дык нас і так ябуць толпой. Я жыву ў Польшчы, мяне ўжо ніхто не ябе. Моя задача, грубо кажучы, абараніць тыя франты, такія інтэлектуальныя, скажем так, якія яшчэ засталіся. А засталіся яны ў Польшчы. У Беларусі ніхуя няма. І нават калі ў Беларусі адбудзецца нейкі момант X, там спатрэбяцца людзі іншай прыроды, грубо кажучы. Не такія, як я. Такія, як я, там могуць спатрэбіцца толькі ў выпадку, калі ўладу возьмуць у рукі вайсковыя, каб быць, грубо кажучы, дараднікамі. Вось, напрыклад, не ведаю, рэформа адукацыі. Чаму б і не? Можна было б нечым такім заняцца.
Але гэта ўжо пасля таго, як адбудзецца пэўная перадача ўлады ў рукі беларускіх сілаў. Няма ніякага сэнсу ў тым, каб беларускія навукоўцы, якія зараз працуюць у польскіх навучальных установах, лезлі на барыкады з аўтаматамі ў руках і ебошылі, блядь, ОМОН. Ну ніякага сэнсу ў гэтым няма. Вось гэтыя людзі будуць выхаваныя на тваіх стрымах. Ну ахуенна. Калі людзі будуць выхаваныя на маіх стрымах, яны будуць усе заможныя, сытыя, адукаваныя. Вось, у іх усё будзе добра. Дык так кожны змагар думае, 1% па беламу прынцыповых паедуць ваяваць з Ардой ды здохнуць. Ну так. Я не хачу быць у гэтым 1%. Короче, в Беларусь не вернешся скоро. Ну так. Ну, як і велізарная колькасць беларусаў з прынцыпамі. Прагрэтыя, так. У гэтых людзей будзе вялікі IQ. Ну, калі людзі патрапляюць на мае трансляцыі, то ў іх ужо вялікі IQ. Асабліва, калі яны са мной пагаджаюцца. Хе-хе-хе. Ну, дык калі інакш думаць, то будзе ўжо не 1%, а 10. Не, ты проста апынешся ў гэтым 1%. Вось і ўсё. Зразумей, ёсць прафесія ваяр, ёсць прафесія палітык, ёсць прафесія юрыст, ёсць прафесія навуковец, ёсць прафесія пажарнік, ёсць прафесія прыбіральнік. Усе гэтыя людзі павінны займацца тым, што ў іх найлепей атрымоўваецца. Калі усе гэтыя людзі пойдуць на барыкады хуярыцца, іх усіх заб'юць, і выніку гэта не дасць. Таму што гэта не ляжыць у іхнай прыродзе. Яны не былі народжаныя для гэтага. Ну так, але ў выпадку вайны пад мабілізацыю ўсе патрапяць, альбо большасць з іх. Ну я як бы за прафесійную армію, калі што. Вось. Іншая справа, што я таксама за ўзброенае грамадства, і таму нават мабілізацыя не зусім спатрэбіцца ў такім выпадку. То бок, калі прыйдзе акупант на якую-небудзь тэрыторыю, і там будзе узброенае насельніцтва, то яму там лёгка не пакажацца. Ці не? Так. Разумееце, так? То бок вы ведаеце пра выпадкі, так, калі менавіта былі рэпрэсіі супраць прадстаўнікоў ЛГБТК+ супольнасці ў нашай краіне. Прафесійная армія, магчыма, калі ў цябе 300 мультоў насельніцтва альбо хаця б 150. Не. Не абавязкова. Ну то як бы 1917 рік або ісламська рэвалюцыя в Ірані, там люди різних покликань бунтували. Ну окей. І што? Вы не разумееце одну простую рэч. Я не хочу паміраць. Но Орда просто мясом закидае. Не факт. Залежыць ад таго, наколькі ў цябе высокатэхналагічная зброя, наколькі ў цябе высокакваліфікаваныя кадры, і плюс у цябе ўзброенае насельніцтва. Наколькі моцная ў цябе грамадзянская супольнасць, якая гатовая дроны там тупа ляпіць нахуй, каб скідваць бомбы на русакоў умоўных. Мяса дрэнна ўзброенае зазвычай. Ну так. Я ведаю, калі быў шантажавалі гэтага блогера, які адсидзеў 3 гады, і паказвалі відэо, дзе ён там займаўся сексам. Я ведаю, конечно, гэта было. Ведаеце пра забойства хлопца на вуліцы? Да чаго гэтае пытанне? Ведаеце пра тое, ведаеце пра сёе. Як гэта тычыцца пытанняў сцягоў ЛГБТ на прайду? Ой, блядь. Ну, Савок жа перамог нямецкую зброю. Блядь. А можна не распаўсюджваць саўковую прапаганду ў мяне ў чаце, калі ласка? Савок перамог, так, ахуенна. Нацысцкую нямецчыну перамог, блядь, увесь свет, які ваяваў супраць яе.
Савок бы у прамым супрацьстаянні з Нямецчынай пасмактаў бы вось такую бібу. Вось такую. Ну, калі б яго не было, то не факт, што перамаглі б саюзнікі. Блядь, ЗША просто ўсіх раскатала б, як яна гэта і зрабіла. Дзякуючы амерыканцам немцы не атрымалі доступу да ядзернай зброі, што было фактычна ключовым момантам у другой сусветнай вайне. Вось і ўсё. А тое, што там, блядь, мільёны саўкоў падохлі на фронте, ну гэта праблемы саўкоў. Это ніяк не вызначае унёсак Савецкага Саюзу ў перамогу над Гітлерам. 12 гледачів і так один комуніст знайшовся. Ну ладно, не крыўце мне, якого гатовы, ён не камуніст. Ён же нацыяналіст. Нацыяналіст не можа быць камуністам, вы што? Просто Берлін ядерный пизданули. Ну, типу того. То бок ЗША зладзіла сваю ядерную праграму, блядь, дзе трудзіліся найлепшыя розумы таго часу. Там і Фейнман, блядь, і Опенгеймер, і хто там толькі, блядь, не працаваў над ядернай бомбай. Ну, а уявіце сабе, што гэтых людзей бы мабілізавалі, і яны пайшлі проста хуярыцца штурмавікамі супраць якіх-небудзь японцаў альбо немцаў. Іх бы там захуярылі. І ў Амерыкі не было б ядернай зброі. О, класна, блядь. Слухай, ну імпакт Савок мясам унёс гігантычна, абвяргаць гэта глупства. Не, гэта не глупства, гэта база. А ты зараз прасоўваеш саўковую павеску аб тым, што велізарны ўнёсак Савецкага Саюза, ён лічыцца праз колькасць ахвяраў. Зноў нейкае хрысціянства, блядь, пачынаецца. Ты мне такім чынам намагаешся давесці, што беларусы хрысціяне? Ну, тады ў цябе атрымліваецца. Так ядерка першачаргова вироблялась для рейху, а на Японію скинули, бо хотіли показати Совку, що таке, і щоб зберегти життя. Ну, і каб Японію так само підпорядкувати. Японія одразу, блядь, здалася нахуй. Я не кажу, што Савок перамог бы без іншых краін. Я кажу, што імпакту ён унёс гігантычна. Я кажу, што ён ніхуя не унёс. Ён просто смактаў бібу, пакуль не падключыліся да вайны сапраўдныя, блядь, дзяржавы. З нармальнай зброяй, нармальным войскам. А не бомжацкай, блядь, чырвонай арміяй. Я кажу, што так, коштамі мільёнаў ахвяраў, якіх просто з МГ-42 расстрэльвалі. Ну так. Ну, можна паплакаць, блядь, над гэтымі ахвярамі. Што далей? Каго больш ябалі, той і перамог. Так, так. Кастрычніцкай. Не так давно было ці... Не, гэта ўжо прайшоў час. Беларусы па такой лёгіцы таксама ўжо перамаглі. Я падтрымліваю тэзу, што Савок тым не менш адыгрываў адну з ключовых роляў і перамеліў большасць сухапутных войскаў райху. Ён, блядь, сябе перамеліў аб войскі райху. Блядь, першапачатковая тэза была такая: прафесійнае войска — гэта база. Высокатэхналагічнае войска — гэта база. Высокакваліфікаванае войска — гэта база. І Савок са сваім гаўном чырвонаармейскім, са сваёй мабілізацыяй прасраў бы вайну 1 на 1 з Нямецчынай. Адзіная прычына, чаму Савок не прасраў, гэта тое, што ў вайну ўключылася ЗША, ну і іншыя там краіны Еўропы. Іначай Савку была пізда, блядь, і елі б зараз каўбаскі нахуй нямецкія. Вось. Не сачу, выбачайце. Вы кажаце, што вы разумееце, так, што гэтая тэма выкарыстоўваецца як элемент, так, як механізм новых рэпрэсій у Беларусі. І шмат якіх... Вы разумееце, што людзі, якія сёння дыскрымінуюць прадстаўнікоў ЛГБТК плюс супольнасці, кажуць нешта пра сцягі, пагражаюць усё, а яны падтрымліваюць гэтыя рэпрэсіі. Вы разумееце, што калі...
Ну так это однобокое пытанне. Чаму? Вы мне тады адкажыце на пытанне, чаму в Украіне все становяцца на калені, калі везуць забітого ваера. А чаму калі ў нас тут ваяр кажа, што пад гэтым сцягам хаваем забітых беларусаў, для вас гэта не аргумент. Я не зразумела адказ. То бок вы разумееце, што гэта падтрымка ідзе? Не аргумент для чаго? Каб стаць на калені? З вашего боку маніпуляцыя. Чаму? Не Гэта аргумент элемент чаго? прапаганды Не аргумент, атрымліваецца. Вы не паважаеце... З чаго вы взяли? Вы не ведаеце, якія ў меня есть сувязі з добраахвотнікамі, вы не ведаеце, што я для іх раблю. Так, і мы ніколі пра гэта не даведаемся. Ну, зараз это ўжо пайшла просто па кругу дыскусія. Нічога новага няма адкаментаваць. Вы не ведаеце, як іх паважаю, як я ім удзячна, і вы не ведаеце, як я рэагую на смерць добраахвотнікаў, асабліва якіх я ведаю. Вы ж гэтага не ведаеце. Чаму вы кажаце, што я іх не шаную? У мяне вялікая пашана да іх, і я лічу, што для іх трэба вельмі шмат зрабіць. Чакайце, калі я дагавару. І я лічу, што для іх увогуле няма ніякай рэабілітацыі, якая вельмі патрэбна, таму што яны робяць вельмі важную справу. А калі я кажу пра што Пры чым тут гэта? небудзь, што я лічу, што трэба зрабіць, Іх трэба рэабілітаваць у гей-клубах. меня называюць добраахвотнікі радужнай девочкой і говорят, чтобы я не лезла, потому что я лесбіянка. І тады у меня пытанне, дык вызначыце, што вы хочаце, каб я шанавала ці каб я ўвогуле не упамінала добраахвотнікаў. Что вы переводите на... Блядь, я сам не зразумеў, што яна хацела сказаць. Просто пиздец, поток словаў. В частности, я на приватности. Я в Инстаграме подписана на ваера беларуса, які позиционуе сябе як бисексуал. І мы нормально з ім ліставаліся, нормально камунікавалі. Калі у нас ёсць агульныя тэмы, мы мяркоўвалі Яму можна БЧБ браць на праект ці не? Ну, Політика Беларусі не выявлений склад мемів і рофлів. Ну, походу, блядь. не на праці, ён на вайне. яму можна? Ён на вайне. А яму можна было б? Вось каб ён прыехаў, яму можна до было этого б? пытання, мы поразмаўлялі б, Яму напэўна. можна было б ці не, як вы лічыце? Так ён воюе ці... Яму можна было б узяць БЧБ? Вось был зараз прайд у Киеве. Вы Вось калі б ён прыехаў у Кіев, яму можна было б узяць БЧБ ці не? Ці вы яму бы забаранілі? Цікавае пытанне наконт гэтага прайду Киев. Ён же не адбыўся, тому што там просто прайшоў марш традыцыяналістаў. І ўсё, Таму што Так, Саджука, вы можете адказаць на гэтае пытанне? На што? То бок, вы бы забаранілі ваяру, які хоча прыйсці на парад роўнасці, дарэчы, парад роўнасці. То бок, гэты парад у Варшаве, напрыклад, ён не пазіцыянаваўся як Не, гэта не парад роўнасці, гэта парад ЛГБТ. ЛГБТ это нават не пра роўнасць, это просто пра інфантылізацыю, каб дзеці глядзелі на вас і хацелі да вас далучыцца. Вось і ўсё. парад, там чамусь такое. Гэта парад роўных людзей. Усе людзі роўныя. Каб Так? нармалізаваць фрычаства. Так? Вы бы забаранілі на такі парад ваяру, беларускаму ці украінскаму прыйсці са сваім Я нацыянальным ўвогуле павага да людзей, да іх погляда ўсяго. Вы калі-нибудь вось ад мяне тут пачулі забарону штосьці? Да, вы сказали, я вам забараняю. Вы сказали гэта некалькі разоў, ёсць запіс. Вам Сенат забараніў. Не, і вы сказали, я вам забараняю, ёсць запіс, я перагляджу, потым вам скіну. Забараняю што? Браць БЧБ. Так. Было такое, і я магу пераглядзець гэты эфір. Зразумела. На жаль, Блядь. у нас засталося просто вось літаральна пару хвілін. У мяне апошняе пытанне для абодвух нашых гасцёў. Так, скажыце. Апошняе пытанне. Наста Кірмаш, чаму вы такая ахуіцельная? Чаму вы так добра сёння выглядаеце? Што важней для грамадства? Захаванне чыстай сімволікі, так? Ці уключэнне розных груп і ідэнтычнасцяў у нацыянальную гісторыю? Захаванне Давайте камуністаў і Сталіна яшчэ уключым у беларускую гісторыю. сімволікі, а ўключэнне... Чаму не, блядь? Навошта нам нейкую чысціню блюсці? Навошта нам думаць аб тым, які прыклад мы хочам рабіць для наступных пакаленняў? Давайте, блядь, будзем уключаць як мага больш хуйні усялякую свой дыскурс, каб ён размыўся, блядь, да такой ступені, што мы, блядь, далучыліся б да рэшкі. Чаму не, блядь? Ну больше ж людзей будзе. Вось далучаем мы рашку, давайте мы далучым Расійскую Федэрацыю да Беларусі і ўсім выдадзім беларускія пашпарты. Беларусаў уже больш стане. Давайте пакістанцы заедуць у Беларусь усёй краінай, і мы ім выдадзім пашпарты беларускія. Это ж інклюзіўнасць дохуя. Это ж ахуенна, блядь. Яны ж, блядь, беларусы. В чым праблема? Розных груп, як вы сказали, нацыянальную гісторыю, гэта палітычны працэс, гэта як фармаванне нацыі, якое адбываецца, калі распадаецца імперія, пасля
розныя этнасы фармуюцца в нацыю. Гэта палітычны працэс. Вось. І мы б з вами, калі б я кажу, калі была б нармальная краіна, мы з вами Справжній український козак має жінку, яку кохає, але їбе чоловіків, бо це мужньо, жиза. дыскутавалі не 40 хвілінаў, калі мы нічога не паспяваем. Мы былі б нейкай працоўнай групе в парламенце, мы бы выпрацоўвалі адзін, мы прыйшлі б да взаемаразумення. Але ж сімвале мусіць быць не запятнаты больш в нашай цяперашняй сітуацыі. Чаму не запятнана? Чаму гэта слова не запятнана? Чаму калі я беру, то гэта запятнана? Калі гэта Ну, ось він тут обсирається знову. ваяр, гэта не запятнана, калі ідуць на канцэрт, это не запятнана, калі перарабліваюць з голым дзедам, гэта не запятнана, калі я лесбійка беру, гэта запятнана. Ну, мне ж Ну няма вы ж часу самі, адказаць. вы ж самі просто вось Ён просто, ну, ён мог бы гэта сказаць, калі б ён раней давёў, чаму ЛГБТ-сцягі гэта хуёва. Тут гэтага не было абсалютна. Порваеце гэтую дыскрымінацыю. Добра, я згодна з вами, што гэта палітычны працэс. Як можа быць палітычны працэс, калі мы не будзем заяўляць? Гэта мой палітычны Давайте з вами працэс. сустрэнемся, дзесьці. Давайте з вами сустрэнемся, нас такі кірмаш, папрацуем язычком. Сваімі прадстаўнікамі, мы са сваімі і будзем размаўляць. Вы ж этого не робіце. Вы Мы не выйшлі мо- на прайс, вы правакуеце. Не, мы не умоўна, правакуем, мы выйшлі вайроў, на прайд, каб сказаць, што каханне выратуе гэты гаўняны На свет. жаль, зараз Каханне наступіў гэта другі час. галоўнае, Другі што час. ёсць у Зараз гэтым свеце. сіла вырашае ўсё. Каханне Маю надзею, што мы ў такім свеце не будзем жыць, дзе сіла ўсё вы не вырашае. рэалістка. Я слухаю ваше Охуєнно. інтэрв'ю пра войска, вы казалі, вы в нереальным свеце жывеце, на жаль, мы зараз гэта бачым. Калі мы будзем кіравацца вашымі поглядамі, ад беларусаў нічога не застанецца, нікога і нічога. А калі па гулам кіраваліся поглядамі жанчын, то не было б войн. Дзякую вялікі. Отек мозгу. Пиздец, блядь. Вялікі Дзякую нашым вам гасцям, дзякуй за гэтую гутарку. Каханне ці сіла, што выратуе гэты свет. Я думаю, на такім пытанні мы скончым наш сённяшні эфір, нашы дэбаты. Вельмі удзячна, што сёння вы слухалі нас, каментавалі, задавалі свае пытанні, дыскутуйце, сустракайцеся, абмяркоўвайце праблемы, тэмы. Я думаю, што гэта вельмі важна. Трахайте дзяцей у задницу. Важна. Я нагадаю, што сёння у нас у эфіры была Наста Базар, і таксама наш госць, гэта гісторык Сергей Кідышка. З вами была і для вас працавала са студыі Еўрарадыё Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі, хутка пачнецца наступны эфір. Дзякуй, да Дзякуй пабачення. вялікі, да пабачэння. Жыве Беларусь. Жыве. Быве жила Русь, ідзіце ўсё ў пізду, блядь. На адзін лепей за другога, нахуй. Паглядзелі нарэшце гэтыя дэбаты, блядь, абосраныя. Я думаю, мы будзем на сёння скончваць ужо, стрымем 4 гадзіны. Я зараз якую-небудзь кампазіцыю вам пастаўлю на завяршэнне.